Сябры, прывітанне ўсім гэтым суботнім яшчэ летнім вечарам. Сёння рады вітаць вас на матчы другой лігі чэмпіянату Беларусі па футболе ў мінскім дывізіёне, дзе мясцовы мінскі Дзюшар БФСТ Дынамо прымае футбольны клуб Крумкачы. Гэты матч для вас пракаментую я, Алексей Барысевіч, і глядзім яго сёння на канале Федэрацыі футбола горада Мінска і на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, таму ад пачатку буду моцна рады вас бачыць у каментарах, в чаце трансляцыі. Дзяліцеся меркаваннямі па матчы, будзем з вами ўзаемадзейнічаць, час ад часу буду там з'яўляцца і буду самае цікавае зачытваць. Карацей, давайце, каб і мне і вам гэты матч было цікавей назіраць. Ну што, неўзабаве распачнецца сустрэча двух каманд, двух лідараў, тым ліку гэта чэмпіянат у нашым мінскім дывізіёне, таму давайце зноў жа часу не губляючы, разбярэмся, у якіх складах каманды выйдуць на сённяшні матч. Пачнем адпаведна з гаспадароў. Сёння гэта Дзюшар. Браму абараняе нумар 1 Артём Федаринчик, далей па складзе 3 Владимир Федюкевич, 7 Максим Зыль, 9 Денис Каморный, 10 Андрей Олещенко, 17 Максим Казюренко, я думаю, прозвішча знаёмае для заўзятараў Крумкачоў. Нумар 19 Дмитрий Драбышевский, 20 Данила Коновальчик, 21 капітан з Дзюшара гэта Иван Кислейко, 22 Станислав Балинович і нумар 23 Микита Багина. Што тычыцца Крумкачоў, гэта каманда сёння выступае ў наступным складзе. Браму абараняе нумар 1 Віталь Зыгмантович, 2 Пантелей Иваненко, 4 Мирослав Тамкович, 8 Арсень Стариков, 10 Владислав Морозик, 13 Яўген Гардзейчык, ён за сёння капітан каманды, 17 Владислав Далидович, 18 Алексей Баранов, 20 Давуд Арыбгаджиев, 77 Александр Варанович і нумар 89 Сергей Лынько. Галоўны трэнер Крумкачоў Владимир Бушма, а з Дзюшара сітуацыя трошку больш складаная. Трэнерскі штаб каманды, у яго ўваходзяць Юрий Хамко, Алексей Лях, Виталий Петрусевич і Вячеслав Царюк. Ну што, быццам бы са стартавымі складамі і трэнерскімі штабамі мы разабраліся. Ну, давайте по традыцыі не забывацца, хто ж гэты матч будзе абслугоўваць. І зараз з вами агучым судзейскую брыгаду. Галоўны сёння Сергей Гараюцін, яму дапамагаюць Юрий Харуженко і Иван Спургяш. І інспектор сённяшняга матча Александр Олейнікаў. Ну, 4-го рэзервовага суддзі мы па традыцыі ў гэтым сезоне з вами сёння не назіраем, таму з заменамі будзем з вами разбірацца разам з супольнымі высілкамі. Ну што, у Дзюшара сёння такая больш зацягнутая падрыхтоўка да матча атрымалася. Можа быць, каманда, так ведаеце, максімальна настроена на сённяшні матч, бо літаральна перад намі тут же на гэтым стадыёне ураджайная перамагла Спартак, такім чынам падціскае ураджайная з Дзюшар, накаляецца становішча ў турнірнай табліцы. Яно і да гэтага матчу было такім досыць напружаным. Зараз абвастрылася да максімум, скарачае дыстанцыю, то адлегласць паміж камандамі ураджайнай, таму з Дзюшару сёння пажадана нейкі пункт ці, можа быць, нават 3 забраць у сваю скарбонку, дадаць на рахунак гэтай каманды. Таму я думаю, маладыя хлопцы з гэтай каманды сёння будуць максімальна настроены на то, каб даць бой больш тытулаванай камандзе, больш дасведчаным, можна так сказаць. Гэта я пра Крумкачы. Крумкачы сёння між тым у белым камплекце формы выступаюць. Вы, я думаю, на гэта звярнулі ўвагу. Атака якраз для брамы каманды Крумкачоў, але хутченька выбегае ў контратаку гэтая каманда правым флангам. Праз цэнтр імкнецца яна ўжо на першых жа секундах адкрыць ліку ў гэтым матчы, бо у мінулым туры гэта ў Крумкачоў атрымалася. Гэтым разам не дайшло да ўдару выканання Арсеня Старикова. Нагадаю, што у туры мінулым літаральна на 50-й секундзе Крумкачы адкрылі ліку ў матчы супраць Спартака. Нагадаю, той матч скончыўся з такой досыць буйной перамогай з лікам 9-0. Гэтым разам паўтарыць гэты трюк у Крумкачам не атрымалася, тым не менш працягваюць яны актыўна распачынаць гэты паядынак. І Лынько зараз, ведаеце, добра вядомы нам футбаліст сваімі акрабатычнымі нейкімі пюрэтамі. Неаднаразова мы бачылі і бісіклеты ў ягоным выкананні, і нешта падобнае зараз закладаўся зрабіць Сергей, звышдасведчаны нападнік Крумкачоў, тым не менш гэтым разам не атрымалася. Ну і калі Крумкачы ў белай форме, здагадваеце вы адпаведна, што з Дзюшар выступае сёння ў такім традыцыйным бела-блакітным для дынамаўскай каманды ў камплекце формы. В прынцыпе, з гэтым мы разабраліся, я памятаю, што каманды вы не паблытаеце. Ну
Ну што, варта адзначыць турнірнае становішча, но зараз такое, што гуляюць дзве каманды, якія з'яўляюцца суседзямі па турнірнай табліцы. Крумкачы займаюць другі радок, ідуць, ну не скажу, што дыхаюць у спіну Рцару. Рцар все ж таки на 6 балаў больш у турніры табліцы мае, але тым не менш з'яўляюцца найбліжэйшымі праследнікамі гэтай студэнцкай каманды і займаюць другі радок, а ў той жа час іх сённяшні супернік Дзюшар займае трэці радок у турнірнай табліцы. І калі ў Крумкачоў 36 балаў на рахунку, то у Дзюшара балаў 29 і на адзін матч больш маюць футбалісты з Дзюшара. Такім чынам патэнцыйна можа быць і мінус 10 балаў у табліцы паміж гэтымі камандамі. То бок ужо Дзюшар, шчыра кажучы, не моцна, напэўна, прэтэндуе на тое, каб заняць другі радок. Мусіць, нават турнірнай дыстанцыі гэтай камандзе не хопіць. Сапраўды 18 тураў, Дзюшар ужо згуляў 15, ну то бок да, шансаў на другі радок іх зусім не шмат. Тым не менш варта адзначыць, што Крумкачы, маючы 36 балаў на сваім рахунку, яны ўжо забяспечылі сабе выхад у фінальную частку чэмпіянату другой лігі. Уже, в прынцыпе, пераважная большасць каманд, якія прымуць удзел у фінальнай частцы, вызначаны, але пакуль назіраем за атакай Крумкачоў. Варановіч, адзін з найлепшых бамбардзіраў сталічнай каманды, і Лынько, я вам толькі літаральна хвіліну таму казаў, што на бісіклету, да, вядомы Сергей Лынько на свае акрабатычныя піруэты, і гэтым разам Лынько скарыстаўся самай першай магчымасцю якраз такі выканаць гэты непросты тэхнічны, але тым не менш добра адпрацаваны Сергеем удар, і дайшло да кутнікаў гэты матч. І першы, калі не памыляюся, я кутнік мы з вами будзем назіраць. Вядома, той жа самы Варановіч, які аддаваў перадачу на Лынько, ён жа і выконвае гэты кутнік. Атрымалася давесці яго да ўдару, але гэты ўдар такі, ведаеце, пайшоў паралельна браме, і парушэнне правілаў фіксуе галоўны. Пабачым мы яшчэ адно стандартнае становішча. Гэтым разам не кутніка, а ўжо штрафны ўдар мы з вами будзем назіраць. Тым не менш, кропка такая вельмі падобная да кутніка. Можа быць, і зараз атрымаецца нешта небяспечнае зладзіць з самага кута поля. Той жа Варановіч, ведаеце, ён мусіць ужо самы вялікі кіламетраж сярод футбалістаў паказвае на першых хвілінах матча, бо да аднаго вуглового сцяжка прабегся Александр ужо да другога. Я думаю, ужо добрыя метры набегаў ён. Калі б у нас з вами былі нейкія прасунутыя метрыкі паглядзець зараз, то маглі б у гэтым пераканацца, а пакуль шукае галаву партнёра па камандзе, але знаходзіць пакуль все ж такі не тую галаву, якую, напэўна, хацелася б Александру, а знаходзіць галаву Андрэя Алесенкі. І той выбівае мяч за бакавую. Будзе яшчэ адзін падыход у выкананні Крумкачоў. Гэтым разам за бакавой будуць уводзіць мяч футбалісты ў белых футболках. Ну, мусіць, варта адзначыць, аналізуючы, да, все ж таки турнірнае становішча, што Крумкачы падыходзяць да гэтага матча ў якасці фаварытаў, але тым не менш, я не думаю, што простым атрымаецца гэты матч, бо сапраўды, як я і казаў, што звыш матываваны сёння футбалісты з Дзюшара паказаць станоўчы для сябе вынік і зачапіць. Нават адзін бал будзе не лішнім на свой рахунак. Гэта будзе абсалютна не лішнім, улічваючы, да, што з ураджайнай змагаюцца яны за гэты трэці радок. І варта адзначыць, што не згубіла яшчэ ўраджайныя гэтыя шансы на той, каб заняць трэці радок. Чаму я акцэнтую на гэтым увагу? Всё відавочна, трэці радок дасць магчымасць камандзе крочыць далей і выйсці ў фінальную частку. Менавіта такі рэгламент на гэты сезон, як высветлілася ў нас з вами. Старыкаў здалёк закладаўся ўжо па тое, можа быць, каб нанесці галявы стрэл, але на контратаку магла нарвацца крумкачоўская каманда. Тым не менш, выхад у контратаку не атрымаўся у футбалістаў з Дзюшара. Віталій Загмантович, ведаеце, было б халадней, сказаў бы, што каб не замерзнуць, падключаюць брамніка Крумкачоў гэты матч, але тым не менш, як ёсць. Не паспявае да мяча Владзіслаў Марозік. І з тым Марозік, мусіць, калі не памыляюся, я адзіная замена ў стартавым складзе у Крумкачоў у параўнанні з матчам супраць Спартака. Бо, в прынцыпе, астатнія футбалісты, 10 футбалістаў, здаецца, тыя самыя, што выйшлі ў старце супраць спартакаўскай каманды. Нагадаю, 9-0 Крумкачы перамаглі. Дублямі там адзначыліся і Хадневіч. І падгляджу я потым і Далідовіч таксама 2 мячы ў тым матчы забіў, але
Гэта было ў матчы мінулым. Як будзе ў гэтым, мы з вами паназіраем. Сябры, між тым вельмі моцны тайм у той сустрэчы правялі крумкачы і ўжо, здаецца, 5 галевых удараў нанеслі ў першым тайме. Ну, цікава, калі атрымаецца паўтарыць гэты трук крумкача ў гэтым матчы, будзе, ну, для мяне трошку здзіўленнем. Хаця варта адзначыць, што першы матч паміж камандамі, які адбыўся, ну, трошку там каля 2 месяцаў таму, да, скончыўся досыць упэўненай перамогай крумкачу з лікам 6-1, хаця зноў жа перад тым матчам не было такога ўражання, што гэта будзе простая сустрэча, тым не менш вось менавіта так атрымалася выступіць крумкачам у тым матчы. Бо зноў жа нават на той момант это былі суседзі па табліцы і нічога не прадказвала таго, што матч будзе такім простым па ліку, а зараз Дзюшар сваю адну з першых асэнсаваных атак выходзіць. Але вялікае незадавальненне на трэнерскай лаве з Дзюшара вы назіраеце, калі бачыце гэты момант у камеры, сапраўды пэўнае незадавальненне можна было пачуць адрас сваіх футбалістаў з боку трэнерскага штабу. Ну, сапраўды перспектыўны вельмі момант мог быць, але ж не справіліся з апрацоўкай гэтага мяча. Ну і варта адзначыць, што і перадача не самай дакладнай была ў выкананні партнёраў па камандзе. Таму маем, што маем, а займелі мы контратаку крумкачоў, якая скончылася тым, што кутнік ужо трэці ў матчы, калі не памыляюся я, будзем назіраць мы з вами. І зноў Варановіч гэтым разам нізам абірае менавіта такую магчымасць і знаходзіць адрасата ў выглядзе Еўгена Гардзейчыка. Ведаеце, звыкліся мы бачыць удары Гардзейчыка галавой, а гэта нешта новенькае. Жэня, і бачыце, і нізам, і ногой можа удар нанесці, тым не менш атрымалася не так небяспечна, як бывае пасля жэйных удараў галавою. Еўген сёння за капітана, бо па-ранейшаму адсутнічае. Сталы такі пастаянны капітан крумкачоў. Я пра Януша Ладуцьку кажу, але тым не менш варта адзначыць, што Ладуцька ўжо ў складзе, у заяўцы каманды на гэты матч з'явіўся. Можа быць, у залежнасці ад таго, як матч гэты будзе развівацца, можа быць, Ладуцька і ў стартавым складзе з'явіцца. Ну, як у стартавым складзе крумкачоў выйдзе на замену. Вось, бо аднаўляўся Януш, была ў яго траўма, памятаеце, з рукой праблем былі, не памятаю, ці зламаны там, ці нешта яшчэ з пальцам у Януша было. Вось, аднаўляўся ён і ўжо сёння гатовы, у прынцыпе, пры патрэбе з'явіцца на поле. Ну, будзем спадзявацца, што такой патрэбы не будзе, хаця, можа быць, дадуць практыку звышдасведчанаму 30 ўжо колькі Янушу. Я ўжо заблытаўся, шчыра кажучы, сябры. 32 гады ў гэтым годзе спомніцца Янушу, да. Толькі нядаўна малады, зялёны, юны, а ўжо звышдасведчаны Януш Ладуцька. Памятаю я яго па выступах яшчэ і за Ашмяны, якіх таксама ён капітаніў. А цяпер гэта ўжо сапраўды такі трошку перадпенсійнага ўзросту, размаўляючы такімі футбольнымі метрыкамі, можна і так сказаць. Пра Януша крумкачы працягваюць гэты мяч трымаць пад сваім кантролем. Вельмі рэдка Дзюшар выбіраецца на палову суперніка. У прынцыпе, гэта досыць прадказальна. Хаця сёння адзначым, што Дзюшар у якасці гаспадарскай каманды выступае, але тым не менш па-гаспадарчы выглядае пакуль менавіта іншая каманда ў белых футболках. Каманда, якая ніколі за час выступлення ў другой лізе не здолела заняць першы радок, і ў гэтым сезоне мусіць таксама без варыянтаў. Ну, тэарэтычныя, такія матэматычныя шансы ў крумкачоў на другі радок яшчэ маюцца, але давайце будзем шчырымі з Дзюшар цар БДУ, які за папярэднія 16 матчаў ніводнага балу не згубіў, мусіць зараз згубіць 6 балаў за тыя матчы, што засталіся, каб саступіць гэты радок крумкачам. Ну, задача сапраўды вельмі непростая, тым не менш можа быць розна, улічваючы, што цар ужо як бы даўно забяспечыў сабе пуцёўку ў фінальную частку, і можа быць трошку там ужо дэматываванай гэтая каманда быць. Тым не менш паназіраем. Ну, тым не менш, сёння на ранкі аб 11 гадзіне цар вельмі спакойна справіўся, пакуль хто першы на мячы, брамнік з Дзюшара, гэта Артём Федаринчик, так змахнуў гэты мяч з галову суперніка, і атрымалася такое не моцна, але досыць дакладнае дабіванне ў выкананні крумкачоў. Тым не менш стала такой вельмі лёгкай здабычай Артёма Федаринчика, і лік па-ранейшаму застаецца 0-0, хаця ў нас з вами ўжо сябры, ляжу, першыя 10 хвілін матча мінулі. Калі падводзіць такія прамежкавыя нейкія вынікі, я думаю, яны для вас і для мяне досыць відавочная. Перавага крумкачоў у валоданні, якая пакуль досыць рэдка канвертуецца ў нешта небяспечнае. Можна згадаць, напэўна, бісіклету Лынько, як самы такі небяспечны момант за першыя 10 хвілін гэтага матча.
Ну што, зазіраю я ў чаты трансляцыі, там пакуль ціха, сябры. Заклікаю вас да актыўнасці, дзяліцеся ўражаннямі, дзяліцеся тым, як вам, напрыклад, фармат фінальнай часткі другой лігі, які будзе ў гэтым годзе. А нагадаю ж вам, што ў фінальнай частцы будзе ажно 36 каманд, не 16, як было ў папярэднія гады, а ажно 36. Уявіце, ўжо у 2 з чвэрцю разы павялічыцца, да, это фінальная пулька. Які фармат нас з вами чакае? Гэта 6 каманд, 6 груп па 6 каманд у кожнай. І адпаведна пра гэта пазней, бо Марозік трошечку так не падстроіўся пад гэты мяч, а меў шанец Уладзіслав працягнуць сваю серыю, якая, ведаеце, такой досыць прыемнай для яго з'яўляецца, бо 2 матчы запар ужо адзначаецца ён галамі. А варта адзначыць, што дагэтуль у папярэдніх колькіх 13 матчах на ягоным рахунку не было галявых удараў, толькі галявыя перадачы, хаця досыць выніковымі дзеяннямі гэты футбаліст адзначыўся ў мінулым сезоне, выступаючы за Юні Ікслабс. 12+4 настраляў ён за чэмпіянат, то бок прыкладна такіх жа лічбаў ад яго чакалі, я ўпэўнены, і заўзятары Крумкачоў у гэтым сезоне, але тым не менш вельмі доўга не мог адзначыцца першым галявым ударам у афіцыйных матчах, а гэта парушэнне правілаў на старыку, яго фіксуе Гараюцін, і стандартнае становішча, праўда, ну, досыць далёка адлегласці ад брамы суперніка, таму хуценька так праз кароткую перадачу разгулялі гэтае стандартнае становішча футбалісты Крумкачоў, і Арып Гаджыеў памыляецца на правым флангу, ён сёння такого да латыраля, калі на левым флангу выступае Варановіч, то якраз такі на флангу правым яму дапамагае Давуд Арып Гаджыеў, досыць малады і новы для заўзятараў Крумкачоў футбаліст. Не так даўно ён далучыўся да гэтай каманды цягам апошняга месяца, але ўжо двойчы выйшаў у стартавым складзе, і сёння ў трэці ягоны запар выхад у старце, калі не памыляюся я, ну то бок давяраюць яму трэнерскі штаб, Алексей Хадневіч, Владимир Бушма, Константин Куімаў. Менавіта гэтыя спецыялісты ўваходзяць у трэнерскі штаб Крумкачоў. Ну, не толькі трэнерскі, яны як бы і гульнявы штаб, можна і так сказаць, бо Хадневіч, гледзячы на то, што галоўны, адзін з трэнераў Крумкачоў, ён у той жа час галоўны бамбардзір мінскага дывізіёну, на ягоным рахунку 17 мячоў, а зараз Старікаў закідаў у штрафную у напрамку Уладзіслава Давідовіча, але тым не менш Давідовіч з мячом не сустрэўся, а зараз прэсінг Крумкачоў дае плён, Сергей Лынько не дае перадыхнуць, не дае выдыхнуць футбалістам з Дзюшара, абаронцам гэтай каманды. І запрэсінгавалі маладую каманду, гэта я пра Дзюшар, больш дасведчаныя футбалісты Крумкачоў. Дзюшар, між тым, давайте адзначым прагрэс гэтай каманды ў параўнанні з мінулым сезонам, бо в сезоне мінулым ажно 8 радок з 9 занялі футбалісты з Дзюшара. Там наогул за ўвесь чэмпіянат атрымалася набраць ім 4 балы, уявіце сабе, і такое. Зараз нашмат больш, 29 балаў пасля 15 матчаў, калі не памыляюся я, на рахунку гэтай каманды, то бок, ну, прагрэс досыць відавочны. Ведаеце, Дзюшар наогул падчас выступаў сваіх у другой лізе з 22 сезона неяк чаргуе. То першы сезон быў вельмі непросты, таксама там апошні ці перадапошні радок заняла каманда. У наступным сезоне выступіла нашмат мацней, была недзе ў сярэдзіне табліцы, і вось у сезоне мінулым таксама звыш няўдала эта каманда выступіла. Наогул перадапошні радок, пакінуўшы за сабой толькі Туркспор, да, у тых наогул 2 балы было ў заліку, з Дзюшар, ну, 2 разы больш сабе забяспечыў, і было на рахунку каманду 4 балы. І зноў жа вось працягваецца гэта серыя, чаргую паспяховы і не вельмі паспяховы сезоны гэтай каманды. І в гэтым сезоне сапраўды трэці радок гэта наогул найвышэйшым дасягненнем можа стаць для каманды ў чэмпіянаце, і гэта найвышэйшае дасягненне можа атрымацца настолькі ўдалым, што каманда крочыць далей у фінальную частку. А пакуль вось далёкі стрэл, першы такі стрэл, здаецца, калі не блытаю я, у выкананні з Дзюшара мы пабачылі. Дмітрий Драбышэўскі наносіў стрэл, які быў заблакаваны абаронцамі Крумкачоў. Драбышэўскі, варта адзначыць, адзін з найлепшых бамбардзіраў з Дзюшара. Наогул на рахунку гэтага футбаліста 6 мячоў, і саступае ён толькі Івану Кіслейку, у таго на рахунку 10 мячоў. Але, ведаеце, складзіце Кіслейку і Драбышэўскага разам, усё роўна атрымаеце менш, чым у Хадневіча. Той наогул разрывае гэты мінскі дывізіён, ды і не толькі, як мне здаецца. 17 мячоў на рахунку
Ну, гэта ўжо сапраўды звышдасведчанага Алексея Хадневіча, ногу чалавек найлепшы бамбардзір другой лігі за ўсе часы у ягонай гісторыі. І што? Вось так. Вельмі нечакана, але тым не менш на 17-й хвіліне сваёй жа першай магчымасцю ў гэтым матчы карыстаюцца футбалісты з Дюшара. І калі не памыляюся я, перагледзім гэты момант на паўторы, Станіслаў Баліновіч адзначыўся голам ужо на 17-й хвіліне гэтага матчу. Вось такі нечаканы досыць пачатак для сустрэчы, бо прэсінгавалі, так стваралі небяспеку ля брамы якраз такі футбалісты Крумкачоў, а голам першым адзначаюцца футбалісты гэтай каманды. Так, сапраўды 22-гі Станіслаў Баліновіч. Ну, варта адзначыць, што гэта, напэўна, адзін з такіх самых, ну не тытулаваных, но але моцных футбалістаў у складзе з Дюшара, бо першую палову гэтага сезона Станіслаў правёў у першай лізе за пінскую валну, і там, і ведаеце, ну, досыць рэгулярна выступаў, і нават поўныя матчы праводзіў, то бок футбаліст сапраўды ўзроўня першай лігі, але вось апынуўся ён у Дюшары на другую палову гэтага чэмпіяната і, ну, паказвае свой клас у гэтай сустрэчы, галавой замкнуўшы падачу з кутніка. Ну што, тым цікавей можа быць нам з вамі, ну, нейтральным, а хтосьці нейтральны заўзятар, да, будзе назіраць за гэтым матчам, бо не фаварыт, а андэрдог гэтага матча адкрывае лік. Можа быць, зараз на куражы, як кажа капітан Крумкачоў Януш Ладуцька, на куражах Дюшар здолее падвоіць сваю перавагу. Вось была такая магчымасць, але трошку не хапіла дакладнасці гэтай перадачы. І, можа быць, не вельмі ўпэўнены, але тым не менш забірае ў свае рукі Віталь Зыгмантовіч. Ну, ён, ведаеце, без працы быў на пачатку матча, і ўжо адзін з першых падыходаў з Дюшара для яго апынуўся не вельмі такім радасным. Давайте будзем шчырымі. Хаця такая добрая серыя ў Віталя намячалася. Два папярэднія матчы ён не прапускаў. У матчы супраць Інформа і супраць Спартака ён пакідаў сваю браму у недатыкальнасці. Хаця агулам Крумкачы, ну, так немало ў гэтым сезоне прапускаюць. Можна было бы менш. Калі мы проста глядзім на Арцар БДУ, то разумеем, што гэтая каманда сапраўды не любіць прапускаць. Толькі 2 галы за ўсе 16 матчаў яна прапусціла. Агулам у 15 матчах 16 Арцар пакідаў сваю браму у недатыкальнасці. Зараз Лынько вельмі прыгожа асістуе на Марозіка, той скідвае, але скідвае не па тым адрасе, якім чакалі ад яго партнёры, але падбор застаецца за крумкачоўскай камандай. Старыкаў на Варановіча, і чарговы кутнік паназіраем мы ў выкананні Крумкачова. А тым часам адзначу, што для Крумкачова гэта 11-й прапушчаны мяч у 15 матчах. Ну, то бок, плюс-мінус кожны матч, ну, там, ведаеце, кожны другі Крумкачы ўсё ж такі прапускаюць. Не вельмі так надзейна ў абароне выступае гэтая каманда. Гэта можа быць той спектр, той аспект нават, ну, над якім варта было папрацаваць трэнерскаму штабу напярэдадні патэнцыйнай фінальнай часткі, у якую Крумкачы ўжо выйшлі, і замітусіўся трошку мяч, але спакойна выбіваюць яго за межы штрафной, але не вельмі далёка футбалісты з Дюшара, і прытрымалі за футболку Алексея Баранова. І ёсць парушэнне, але парушэнне не на жоўтую картку, і, можа быць, той жа Баранов вырашыць нанесці удар са штрафного. Зараз мы з вамі паназіраем. Хапае футбалістаў, якія здольныя стрэліць у складзе Крумкачоў. Гэта і той жа Старыкаў, і, ну, вядома ж, Александр Варанович, найлепшы асістэнт Крумкачоў, і адзін з найлепшых гульцоў гэтай каманды ў гэтым сезоне. І ён жа якраз такі леваногі, хаця можа і з правай прыкласціся, калі што, Александр. Ну і мусіць, да, сапраўды безальтэрнатыўны кандыдат. Ён у гэтай сітуацыі досыць масіўная сценка з 5, нават 6-й футбаліст, нават 7-й там непадалёк прыхаваўся. І што? Трошку, ну як трошку, добрыя паўметры над дзевяткай брамы з Дюшара прылецеў гэты мяч. Можа і лепш, можа і лепш. Давайте будзем шчырымі. Александр Варанович, мы бачылі ад яго ўжо галявыя ўдары са штрафнога ў гэтым сезоне. Ўжо не прыгадаю матч я, сябры, можете вы падказаць у каментарах, але памятаю, што мяч ад папярэчыны ўсё ж такі заляцеў падчас удара Александра за лінію брамы, потым вылецеўшы ў поле, але пільнымі былі арбітры сустрэчы, зафіксаваўшы тады гол. Можа быць, гэта з энергетыкам было, а можа быць і не. Прыгадайце, сябры, калі памятаеце ў каментарах, буду вам дужа за гэта ўдзячны. А пакуль памыляецца Іваненка.
І не карыстаюцца гэтым футбалісты, ну, дакладней як, спрабавалі скарыстацца, Даніла Канавальчык далёкі стрэл наносіў, пабачыўшы, што трошку згубіў гэту браму Віталій Зігмантовіч, але стрэл атрымаўся не такім дакладным, як гэта было ў Станіслава Баліновіча некалькімі хвілінамі раней. Тым не менш, давайте адзначым, што вельмі так непрыемна для Крумкачова грызаюцца футбалісты з Дзюшара, ім шмат магчымасцяў не трэба. Дайце адну, другую, трэцюю, нешта вельмі імаверна заляціць у футбалістаў у белаблакітнай форме, а пакуль чарговы падыход у выкананні Крумкачоў назіраем вы, Сеня Старыкаў мог з такой пазіцыі і стрэліць, шчыра кажучы, але абірае развіццё на левы фланг, падключае Марозіка, той Варановіча, і зноў Старыкаў з мячом, пакуль такі акцэнт больш ідзе на левы фланг у зграі Крумкачоў, тым не менш і правы паўфланг намагаюцца падключаць яны, можа быць, больш актыўна пабачым мы подключение Арибгаджиева. Ну, все ж таки зразумело, да, гэты крен на левый фланг, бо все ж таки Варанович, гэта человек, які вельмі удала себе показаў у апошніх 15 турах. Шмат асістаў, мне здаецца, ўжо пад добрую дзесятку на рахунку Александра, ён і галамі ўжо паспеў адзначыцца. Карацей, адзін з найлепшых гульцоў Крумкачоў у гэтым сезоне, гэта відавочна. Між тым вельмі малады футбаліст, зноў жа, да, калі мы кажам пра Дзюшара, гэта сітуацыя як бы зразумела, а ў Крумкача хапае дасведчаных, і на гэтым фоне ў тым ліку вылучаецца Александр Варанович, 19-гадовы. Калі не памыляюся, я футбаліст, і Баранаў здалёк стрэляў, але ну настолькі мусіць спакойным гэты стрэл быў для Арцёма Федарынчыка, што нават не рукамі, а нагой ён яго прыпыніў і не даў таму выйсці за межы поля, трошачку так мяч зараз ён і прытрымае. Лагічным гэта было дзеянне, калі б на гадзінніку, ведаеце, была там 75-я, там 80-я хвіліна, а пакуль гуляць яшчэ вельмі шмат, то можна і не затрымліваць, не прытрымліваць гэты мяч надоўга, каб мы з вамі мелі магчымасць трошку больш яго ў гульні назіраць, каб сапраўды такім добрым, цёплым жнівеньскім надвор'ем мы з вамі тут не заснулі. Ну я дык дакладна, седзячы тут у вельмі камфортных умовах. Ёсць такая рызыка, сябры, таму калі пачну храпець, будзіце, званіце, калі ласка. Будзіце, будзем з вами разам увяртацца ў гэты матч. Старыкаў меў магчымасць падраўняць лік матча, але быццам бы заблытаўся у нагах і парушае правілы ў гэтай сітуацыі футбаліст з Дзюшара. Гэта быў 19 номер Дмітрый Драбышэўскі. Можна аспрэчыць гэтае рашэнне, але здаецца відавочным. Яно было трошку зачапіў за нагу капітана Крумкачоў Евгена Гардзейчыка, а там, ведаеце, на хуткасці вялікага дотыка, вялікага кранання, і не трэба было Гардзейчыку, каб згубіць гэту раўнавагу і опусціцца на газон стадыёна по адрасе Маяковска 127. Это стадыён футбольного клуба Мінск. Я думаю, это вы добрае без мяне ведаеце. Я думаю, часам у трансляцыю трапляе супрацьлеглая трыбуна, якая без заўзятараў па традыцыі такой ужо не вельмі добрая, як мне здаецца. Але тым не менш, дзякуючы гэтаму ніколі не забудзеце вы хатні стадыён якой мінскай каманды стаў аренай сённяшняга нашага відовішча, а пакуль у Варановіча мусіць мяч все ж таки трошку зваліўся з гэтай нагі, хаця магло быць і небяспечна, калі б так трошку закруціўся. Ён і апусціўся за спіны Арцёма Федарынчыка, мог быць вельмі такі нечаканы мяч у браму гэтай каманды. Мы ўжо з вами недавно, хто заўзее за Ліверпуль, бачылі, што такія шалёныя удары ад лініі брамы могуць часам вельмі непрыемна апусціцца у браму суперніка. Гэта я прыгадваю гол Фрымпонга ў матчы супраць Крыстал Пэлас. Ну, дзе Фрымпонг, хаця Александр Варанович, будзем шчырымі, не ведаю камплімент на чый адрес гэта зараз, але тым не менш, улічваючы ўзрост Варановича, можа да абсалютна неверагодных вяршыняў дарасці гэты футбаліст. Мы будзем гэтаму шчыра радыя, сябры, я думаю. І вы, і я, калі пабачым некага з гэтых футбалістаў на ўзроўні, дай бог, можа, і чэмпіёншыпа англійска, а калі ў АПЛ хтосьці з іх трапіць, будзем толькі з вялікай настальгіяй прыгадваць, што калісьці пылілі яны на ўзроўні другой лігі. Лынько разгуляў гэты мяч з Марозікам, але трошку не хапіла гэтай перадачы, каб сустрэць нагу 10-го нумара Крумкачоў, і лік па-ранейшаму застаецца 1-0. Але бачым мы падыходы ў Крумкачоў, і рана ці позна, калі матч будзе працягвацца менавіта ў такім ключы, то лік можа і падраўняцца. Хаця зноў жа паўтаруся, нейтральным заўзятарам і заўзятарам з Дзюшара, я думаю, нашмат цікавей. Ну, можа, і заўзятарам Крумкачоў, ведаеце, калі назіраеш матчы там па 8-9-0, то хочацца нейкай інтрыгі, накалу, эмоцый.
Ось, то можа і заўзятарам Крумкачоў цікава назіраць за матчам, які развіваецца вось не на карысць твае каманды. Цікава пабачыць характар Крумкачова, а гэтая каманда таксама славіцца неаднаразова ў матчах плэй-офф другой лігі. Мінулых сезонаў мы гэта назіралі. Ну, вельмі па-тэатральнаму зараз падае Старыкаў, але парушэнне правіл ўсё ж такі было, але зноў жа без жоўтай карткі абыдземся ў гэтым моманце. Сергей Каравіцін пакуль шкадуе футбалістаў што адной, што другой каманды, хаця можна было, ў прынцыпе, ўжо недзе і дастаць жоўтую картку. Гарчышнік, паназіраем мы, калі такія карткі ў руках рэфері з'явяцца, будзем сачыць з вамі, ці не стануць яны крытычнымі для футбалістаў, якія іх атрымаюць, бо ёсць сёння футбалісты, якія вісяць як бы на жоўтай картачцы. У Здюшара гэта Алещенка, Казюренка, у тых па 3 жоўтыя карткі, у Крумкачоў ёсць Гардзейчык, у якога 5. Пазней пра гэта, бо Сеня Старыкаў з правай правярае на моц сценку Крумкачоў, і неўдала ён падбірае гэты мяч, і магла быць контратака ў выкананні Здюшара. Тым не менш упэўнена гуляе Іваненка і не дае такой магчымасці футбалістам Здюшара. Гэта быў у нас 3-й нумар Владимир Федюкевич, калі не памыляюся я, таму ўжо проста аут, і аут гэты будзе выконваць Максім Казюренка. Футбаліст, якого заўзятары Крумкачоў вельмі добра ведаюць. Ну, прыкладна сезон адгуляў Максім, прыйшоў паміж першым і другім колам сезона 2024 ў стан Крумкачоў і сышоў якраз такі прыкладна ў той жа паўзе ужо ў стан Здюшара. Ён наогул мусіць самы стары, як бы гэта не гучала, калі мы кажам пра 25-гадовага футбаліста, але як ёсць, самы стары мусіць у складзе Здюшара Максім Казюренка, бо большасць футбалістаў, яны там, ведаеце, і 2007-2005 года нараджэння, то бок шмат каму і 20 гадоў няма, таму 25-гадовы Казюренка гэта такі пэўны дзед у складзе гэтай вельмі маладой каманды, але можа быць гэта якраз такі той футбаліст, які патрэбны на полі, каб трошачку нейкай раўнавагі, балансу дадаць маладой камандзе. Можа такі дзядзька у складзе гэтай каманды. Зноў жа памятаем мы Мікіту Букаткіна, які раней выступаў у складзе Здюшара. Пра гэта пазней, бо Крумкачы правым флангам. І што гэта, падача, ці можа быць у браму стрэліў, але ўсё ж такі не. Не знайшоў партнёра па камандзе ў гэтай сітуацыі. Здаецца, Давуд Арибгаджыеў гэта быў. Так, не памыляюся я, і не памыляюся я, менавіта Давуд ладзіў гэты навес у штрафную, але на вялікі жаль безадрасным атрымаўся ён, хаця, можа быць, недзе там ужо рыхтаваў закладацца пад сваю традыцыйную бісіклету Сергей Лынько. Ёсць у мяне адчуванне, што сёння мы яшчэ неаднаразова пабачым менавіта такі заход Сергея. І, можа быць, нават калі прымалі нейкія букмекерскія канторы стаўкі, то, можа быць, не такім высокім каэфіцыент быў на такое галевое дзеянне ў выкананні Сергея, бо, ведаеце, у мінулым сезоне колькі, здаецца, одну, ўсё ж такі дакладную. А, не, 2 бісіклеты мы, здаецца, бачылі ад Лынько. Памятаеце вы такую з метраў 40 ад Сергея? Памятаем, і Елізаренка ў мінулым сезоне таксама паказаў вось гэты стрэл цераз сябе галявы. Таму, можа быць, і сёння мы нешта такое ад Лынько пабачым, але пакуль не да таго. Пакуль Крумкачы абараняюцца, бо Федюкевич шукаў адрасата ў выглядзе сваіх партнёраў, але знайшоў Загмантовіча, той на Тамковіча, і той запускае ўжо Далідовіча, чалавека, які вельмі ўдала ўвайшоў у склад Крумкачоў, прыйшоўшы з Вікторыі, з Марінай Горкі. Уладзіслаў ужо 5 галоў паспеў настраляць за 5 матчаў, здаецца, у складзе Крумкачоў. Наогул ён толькі ў адным матчы не адзначыўся галявымі дзеяннямі, а так у кожным матчы Далідовіч гол на свой рахунак запісвае. Мусіць, самы каштоўны ягоны гол гэта у кубкавым матчы супраць Нафтана. Я думаю, памятаеце вы гэты ягоны гол. Гэта быў дэбютны матч, калі не памыляюся я, для Далідовіча. Зараз падгляджу ў свае канспекты і пераканаюся ў сваіх такіх меркаваннях. Сапраўды, гэта быў першы матч для Далідовіча ў старце, і ўжо на 7-й хвіліне Уладзіслаў адкрыў тым матчы лік, і наогул гэта атрымаўся такі сапраўдны трылер, бо да 80-й, там 80 з нечым, 81-й, другой там хвіліны матча Крумкачы перамагалі з лікам 1-0, дзякуючы таму голу Далідовіча, і мелі ўсе шансы, каб крочыць далей у 1/8 кубка. Гэта было б найвышэйшае дасягненне для гэтай каманды, але ладна, найвышэйшае, гэта быў бы нейкі фурор і сенсацыя, бо уявіце сабе, каманда другой лігі выбівае каманду вышкі і крочыць
у такую высокую стадию кубка, дзе ў прынцыпе застаюцца толькі каманды вышкі, калі паглядзім мы з вами турнірны расклад, але тым не менш ж такі не дацярпелі тады крумкачы, хаця мелі ўсе шансы цягам першага тайму, каб і падвоіць сваю перавагу і трошачку спакайней назіраць за тым матчам, але тым не менш што было, таго не вярнуць, але падабайку мы, я ўпэўнены, смела можам паставіць крумкачам за той матч, за тое, як каманда білася, тым не менш не здолела дацярпець, у овертайме зазнала паразу з лікам 1-2. Дык вось, гэта я пра Далідовіча, які, ведаеце, і падчас выступлення у Вікторыі вельмі выніковымі дзеяннямі адзначаўся. Наогул, там за 10 матчаў 9 мячоў настраляў, дадайце яшчэ 5 за крумкачы, ну 4 ў чэмпіянаце, да? А не, нават 5 яго ў чэмпіянаце, то бок 14 галявых стрэлаў на рахунку Далідовіча ўжо ў гэтым сезоне другой лігі, то бок, ну, адзін з самых выніковых футбалістаў, можна і так сказаць. Уладзіслав, калі будзе працягваць так, то можа і, ведаеце, і Хадановича, божчыкі, ўсё, ўжо ў прозвішчах блытаюся я, сябры, не Хадановича, а Алексея Хадневича. Да, загаварыўся я. Можа вельмі лёгка дагнаць. Чуеце, вы, можа быць, трапляе ў трансляцыю вось гэтыя поклікі, заклікі заўзятараў крумкачоў. Мела зараз магчымасць гэтая каманда адквітаць гэты гандыкап, пакуль мінімальны, але лік па-ранейшаму 1-0, і чуеце вы нейкую незадаволенасць з боку трэнерскага штабу з Дзюшара, крычыць на сваіх футбалістаў, нехта з трэнераў, що тварыце, ну, сапраўды ёсць пэўная незадаволенасць, відавочна. Тым не менш, каманда пакуль перамагае, і я думаю, можа быць, і не чакаў трэнер, што ягоная каманда будзе на 34-й хвіліне матча выходзіць пераможцам з гэтай дуэлі, а пакуль Міраслаў Тамкович расчахліў сваю пушку і гармату, можна і так сказаць, і вельмі блізка ад створа брамы праляцеў гэты мяч, а Віталь Захмантович, брамнік крумкачоў, падказвае сваім партнёрам: актыўней, хлопцы. Ну так і ёсць, можа варта трошку дадаць тэмпу, уключыць там x2, x3, гэтай хуткасці, вы-то на ютубе можете так зрабіць, а футбалістам гэта зрабіць трошечку больш складана. Каб трошку, ведаеце, нагнятаць гэты тэмп напрыканцы тайму і, можа быць, адквітаць мяч, каб трошку ў лепшым псіхалагічным стане сыходзіць на перапынак, ведаеце. Я думаю, згодныя вы са мной, спакайней сыходзіць на перапынак, адквітаўшы мяч, а можа быць і выйшаўшы наперад. Крумкачы, між тым, ну, вельмі часта такімі ударамі, як кажуць, у распранальню адзначаюцца. Можа быць, атрымаецца паўтарыць гэты трук камандзе і зараз, але трошку вось Варановичу не хапае ў гэтай сітуацыі, трошку хуткасці, ці можна і інакш паглядзець на гэту сітуацыю, сказаць, трошачку поля не хапіла Варановичу, каб за гэты мяч зачапіцца і чарговы стрэл у штрафную зладзіць Александру, які быццам бы, ну, зноў жа не ведаю, наколькі дакладная інфармацыя, але быццам праходзіў прагляд у маладзечні, не ведаю. Ну, калі у складзе крумкачоў працягвае выступаць ён, то, мусіць, не прайшоў ён гэты прагляд. А між тым, кажучы пра нейкія такія чуткі, інсайдамі я гэта не назову. Ілья Зайцев, футболіст крумкачоў, быццам бы гатовы, з'явілася такая інфармацыя, вярнуцца ў склад Юнікс Лабс, каманды першай лігі. Каманду, у якой ён ужо выступаў у гэтым сезоне, некалькі там хвілін, некалькі матчаў Ілья правёў у складзе гэтай каманды, але не атрымаў такого пэўнага давера з боку трэнерскага штабу, бракавала яму гульнявога часу на поле, і у склад крумкачоў вярнуўся ён, закідвае наперад на Івана Кіслейка, найлепшага бомбардзіра каманды, партнёр па камандзе, і супраць Кіслейкі Тимофей... Да, Іваненко быў зараз, Панцелей Іваненко, не Тимофей, прабач. Панці, як называюць яго партнёры па камандзе, і мне так прасцей яго называць, вы ведаеце, і імя можа спакойна вылецець з галавы, але я спадзяюся, не пакрыўдзіцца на мяне Панцелей, які з'яўляецца выхаванцам якраз такі крумкачоў, за НФК крумкачы ў 17, я памятаю, Панцелей выступаў яшчэ раней, а зараз вярнуўся на гэты сезон у склад каманды. Магло быць небяспечна. 19 нумар, гэта, здаецца, Дмітрый Драбышэўскі прабіваў, зноў жа, калі не памыляюся я, але размінуўся ягонае падстаўленне са створам брамы крумкачоў, і лік застаецца 1-0, хаця маглі падвойваць гэтую перавагу футбалісты з Дзюшара, і можна было б бясконца казаць пра тое, што крумкачы могуць адквітаць, падраўняць лік, а ўсё б апынулася якраз такі
Наадварот, калі б у гэтай сітуацыі Драбышэўскі апынуўся трошку больш дакладным, але тым не менш мы з вамі, сябры, назіраем тое, што перавага дагэтуль застаецца мінімальная, інтрыга ў гэтым матчы жыве, хаця я думаю, Баранаў спрабаваў прыгожа ў гэтай сітуацыі пятачкай пераправіць мяч у створ брамы, але трошку, мусіць, згубіла пятка гэты мяч. Да, GPS-лакатары не дапамаглі Алексею, хаця ён таксама вельмі тэхнічна можа згуляць. Мы гэтым з вамі пераконваліся цягам і мінулага сезона, і цягам сезона гэта. Алексей адзін з найлепшых бамбардзіраў у складзе Крумкачоў, 6 мячоў на ягоным рахунку. Да, саступае ён, канечне, Хадневічу, але дыхае ў спіну Расціславу Серму, які другі бамбардзір Крумкачоў, і дзеліць гэтую пазіцыю разам з Арсенем Старыкам на рахунку абодвух футбалістаў па 6 мячоў. І быццам бы зноў была магчымасць у Ланько закласціся пад бісіклету, але трошку не было той аператыўнай прасторы пад тое, каб зладзіць гэты акрабатычны піруэт Сергею. Тым не менш, Крумкачы ўжо такім другім, трэцім тэмпам заходзіць у гэтую контратаку, і такая прыгожая, давайте скажам гэта, па мерках другой лігі дыяганаль ад Старыкава зараз была. Ну, сапраўды, Сеня таксама можа адзначыцца вельмі тонкімі дзеяннямі на поле, што ён час ад часу і паказвае нам з вамі. Мне здаецца, пераважную большасць сваіх галевых удараў в гэтым сезоне Арсень паказаў менавіта за межаў штрафной, гэта нешта кажа пра футбаліста. І вось зараз ён з мячом пятачкай гуляў на Далідовіча, той на газоне апынуўся, але без парушэння правілаў гэта. Ну і падымаецца Далідовіч з газона, не апелюе да Граюціна. Працягваецца гэты матч, і ведаеце, які пах у паветры, пах контратакі з Дюшара, але Казюренка по старой памяці аддае мяч Крумкачам, і не атрымалася, назовем гэта так, каб ужо не казаць больш пафосная контратака з Дюшара. І вось зараз вельмі, мне здавалася, небяспечна гуляў Панцелей Іваненка. Тым не менш, мяч пад кантролем трымае каманда ў белых футболках і пераводзіць яго на правы фланг. Менш можа быць актыўны, але тым не менш апошняй хвіліны назіраем і такое павелічэнне колькасці актыўнасці Крумкачоў на правым флангу. І вось раўняецца лік у гэтым матчы на 39-й хвіліне. Ланько, калі не памыляюся я, зараз на паўторы перагледзім мы з вамі гэты момант. Добра, ёсць у мяне сёння магчымасць з ноутбука на вялікім экране пераглядаць гэты момант, таму, сябры, зайздрошчу не я вам, а вы мне, можа быць, хаця таксама помню я, што і вы з вялікіх экранаў за гэтым матчам сочыце. Спачатку удар Марозіка, які блакаваў брамнік з Дюшара, а потым дабіванне, такая бісіклета ад Ланько. Слухайце, ну я вам казаў, што ставачка гэта сёння можа зайсці, і яна зайшла, таму я думаю, варта мне задумацца пра адкрыццё, можа быць, букмекерскай канторы і ладзіць туды вось такія ставачкі, якія рана ці позна будуць заходзіць. Ланько адзначаецца галявым ударам, і гэта 6-й гол для Сергея ў гэтым чэмпіянаце. Але, сябры, да, я думаю, у перапынку мы з вамі, ці пасля матча дакладна пасмакуем яшчэ гэты стрэл. У вас таксама ёсць магчымасць трошечку адкруціць трансляцыю назад і паглядзець прыгажосць у выкананні Крумкачоў. І вельмі, канешне, мне шкада Артёма Федарінчыка, які блакаваў адзін стрэл ад Марозіка і не змог нічога зрабіць з дабіваннем ад Ланько, але, майстар. Сапраўды, чалавек мае велізарны досвед. Ледзь не ў нас з вамі, сябры, гэты мяч прылятае. Па адрасе Вадзіма Фастаўца, я так бачу, гэты мяч прыляцеў. Вадзіма сёння няма на полі, няма ў заяўцы Крумкачоў, тым не менш мы яго там чакаем. Я думаю, добрае ўзмацненне для нашай каманды пад фінальную частку, пад плэй-офф, куды, я спадзяюся, Крумкачы трапяць. Пад нашай, я сябры так кажу, па старой памяці пра Крумкачоў. Сёння гэты матч мы так трошку больш нейтральна каментуем. Каментуем яго на канал Федэрацыі футбола Мінскай і на YouTube-канал Крумкачоў. Між тым, час зазірнуць, напэўна, у чат трансляцыі, паглядзець, што вы там пішаце наперад Крумкачы. Пішаце вы, сапраўды, да, Крумкачы ўжо наперад паляцелі, лік падраўнялі пад самы конец первого тайма. Гол красивый, пишете вы. Нужно сделать гол в раздевалку Крумкачы. Может и такое мы с вами, сябры, побачим. Чаму вось не развить гэты импульс, не скарыстацца гэтым таким голевым настроем Сергея Ланько, Владислава Марозіка. Як бы кроў гэтыя футболисты адчулі. А пакуль аут.
Пакуль аут, і у нас ужо 42-я хвіліна стартуе ў гэтым першым тайме, літаральна 3 хвіліны. Ну, сябры, колькі дадасць рэзервовы, калі б ён быў, я вам не падкажу, і рэзервовага няма. Таму не пабачым мы, колькі ж загарыцца на табло. Хаця, можа быць, будуць у нас сёння імправізаваныя болбоі, а пакуль Алексей Баранаў далёкім стрэлам адзначаецца. Я чаму пра болбояў згадаў, калі матчы адбываюцца на РЦ-БДУ, дамашнія матчы Крумкачоў, часам бачу я, што сапраўды болбоі Крумкачоў атрымліваюць у рукі табло і могуць паказаць і замену, і колькі дададзена да таго там ці іншага тайму. Сёння, можа быць, такой магчымасці ў нас не будзе, таму будзем мы з вамі пільна сачыць за, можа быць, галоўным, можа быць, ён недзе нам з вамі маякне на наш адрас, пакажа хаця б пальцамі тое, колькі ж часу дададзена, калі ж не будзем з вамі рэжым вангі ўключаць і здагадвацца самастойна. Пакуль па такой гульні 2 галы, невялічкія паўзы, я думаю, больш за 1 хвіліну не нагулялі футбалісты, а можа быць і наогул абмяжуецца 45 хвілінамі Сергей Гараюцін. Між тым, вельмі рэдка мы сёння згадуем ягонае прозвішча, няма ў нас такой нагоды. Няма нагоды згадваць галоўнага, таму можам толькі парадавацца мы з вамі, што вельмі добрае судзейства мы назіраем. Ну, як бы у мяне асабіста пытанняў няма. Ці будуць пытанні ў інспектара па выніках матча, можам потым з вамі ў пратаколе паглядзець, а пакуль можам толькі парадавацца, таму што ўсё галоўнае адбываецца паміж 22 футбалістамі супернікаў. І можам зноў жа парадавацца, што па выніках першага тайма, ну яшчэ не па канчатковых, але па прамежкавых, лік 1-1, і гэта сведчыць аб тым, што інтрыга жыве. Сябры, гляжу я, у чаце трансляцыі на канале Федэрацыі пішуць: можна меньше разговоров, мешает смотреть. Сябры, падкажу вам такую выдатную функцию, якую придумали еще задолго до 2025 года. Она называется «Отключить гук» этой трансляции. Сябры, вельмі лёгка гэта робіцца, і перастанеце чуць мою беларускую мову, гаворку, якая, можа быць, некаму б'е з вас па вушах. Таму, сябры, заклікаю гэтай функцыі скарыстацца, а ўсіх астатніх заклікаю, наадварот, далучацца і дадаваць актыўнасці ў гэтую трансляцыю. Дзяліцеся ўражаннямі ў чаце. Што думаеце пра першы тайм? Як вы думаеце, будзе развівацца тайм другі? Буду рады пабачыць гэтыя меркаванні падчас перапынку. Пачнем вы, я, і пачытаю вашы меркаванні. Будзе мне вельмі цікава. Заўжды прыемней назіраць за футболам, калі гэта адбываецца ў фармаце дыялогу. А пакуль Артём Федаринчик будзе ўводзіць мяч ад свае бравы, ну, дакладней, гэтаму палевыя футбалісты дапамагаюць. Думаў я пра кароткую перадачу, паспрабуйце навысці, але ж не, улічваючы час, які мы бачым на гадзінніку, там 45-я хвіліна, можа быць, варта сапраўды далёкім стрэлам распачаць гэтую атаку, можа быць, нехта з футбалістаў з Дзюшара і зачэпіцца, і збягуць гэтыя футбалісты ў сваю атаку, і, можа быць, выйдуць пераможцамі па выніках першага тайма, але тым не менш не. Крумкачы гэты мяч забіраюць і сваю атаку ўжо ладзяць праз правы фланг, які быў менш актыўны цягам першага тайма, але подключились. Вось, Лынько, Сергей. Ведаеце, можа быць, Сергею прасцей было бы, зноў жа, каб гэты мяч там пад бісіклету закладаўся, а не так нізка ў ножкі ляцеў, а пакуль зноў жа Драбышэўскі Дмітрий па правым флангу спрабуе зладзіць небяспеку ля брамы суперніка, ён правілы парушае на Александры Варановичу, але Варанович хутенька з газона падымаецца, ўсё з ім добра і фіксуе заканчэнне першага тайму галоўны арбітр Сергей Гараюцін, і фіксуем мы тое, што лік 1-1 па выніках першага тайму. Выйшлі наперад футбалісты з Дзюшара, дзякуючы голу Станіслава Баліновіча, але пад канец тайма на хвіліне 38-39 Сергей Лынько адквітаў лік у матчы, зрабіўшы лік 1-1, таму, сябры, з вялікай цікавасцю будзем назіраць мы тайм другі, а пакуль адпачываем.
Што, сябры, вяртаемся на другі тайм матча
другой лігі чэмпіяната Беларусі па футболе, мінскі дывізіён. Здагадваецеся вы па карцінцы, сёння мы з вами на Маяковскага 127 на стадыёне футбольнага клуба Мінск, дзе сустракаюцца другая і трэцяя каманды мінскага дывізіёна. Гэта я вам пра Дзюшар БФСТ Дынама кажу і НФК Крумкачы. Па выніках першага тайму лік у нас 1-1, і гэты матч і другі ягоны тайм для вас буду каментаваць я, Алексей Барсевич. Нагадаю, гэты матч глядзім з вами на YouTube-канале Федэрацыі футбола горада Мінска і на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. Зноў жа заклікаю вас па традыцыі зазіраць у чат трансляцыі, дзеліцца там вашымі ўражаннямі, меркаванні, задаволенасць, незадаволенасць ваша. Калі ласка, ўсё вылівайце туды, хаця разумею, што часам пераключыцца на кнопачкі, паціскаць і напісаць паведамленне, гэта задача непростая. Калі футбол ідзе актыўны і цікавы, але тым не менш буду рады вашай актыўнасці, а пакуль у нас неўзабаве распачнецца другі тайм, бачу, што ёсць пэўныя змены ў складах каманд, ну дакладна бачу змены ў складзе Крумкачоў. На правым флангу атакі з вами можам пабачыць Ростислава Серага, ну хутчэй за ўсё па пазіцыі ён мусіў замяніць у Александра Варановича. Не, Дауда Арибгаджиева, напэўна, так. Здаецца, не памыляюся я, да, так і ёсць. Здаецца, Давуда я на полі не бачу. А Александр Варанович яшчэ бегае на сваім левым флангу, значыць, не памыліўся я. Ну што, 1-1 у нас пасля першага тайму, і давайте разбірацца са складамі, у якіх каманды выйшлі на тайм другі. Я бачу, што гэта не адзіная змена ў складзе Крумкачоў. Бачу, што на поле яшчэ з'явіўся і Сергей Казека, звышдасведчаны, былы галоўны трэнер гэтай каманды. І выйшаў ён, мусіць, у тройку абаронцаў. І замяніў такім чынам, каго будзем разбірацца мы з вами. Гардзейчык на поле, Баранов таксама. Іваненко тут же. Ну, разберемся рано ці позна мы з вами сябры. Можа быць, трошечку, да, падкажыце мне ў каментарах, калі вы ўжо заўважылі. І агучым, у якіх складах каманды выйшлі на другі тайм. Пакуль паназіраем за атакай Крумкачоў левым флангам, звыш актыўна зноў жа пачынаюць Крумкачы. Александр Варанович страляе ў штрафную, але пэўны дыскамфорт у Александра, бо прылёг ён на газон, нешта адчувае ён, да, не тое. Можа з мышцаў, можа нешта з каленам у яго, прылёг пакуль на газон і спрабуе вярнуцца ў гэты матч, зычым яму гэтага, бо сапраўды не хацелася на самым пачатку другога тайма губляць аднаго з найлепшых гульцоў гэтай каманды. Я ўжо неаднаразова цягам першага тайма прыгадваў тое, што Варанович адзін з найлепшых гульцоў Крумкачоў, найлепшы асістэнт гэтай каманды дакладна. І пакуль працягваюць Крумкачы, падпрыціснулі яны на першых хвілінах другога тайма свайго суперніка. Быццам бы сцэнар вельмі падобны да тайма першага. Ну, паглядзім, ці паўторыцца ў плане галевых дзеянняў сцэнар першага тайма, а там, нагадаю, было прыкладна такім чынам, што Станіслав Быліновіч, удар Старікава здалёк, не забірае яго адразу надзейна. Артём Федаринчик, і мусіць так з другой спробы забіраць гэты мяч. І робіць гэта паспяхова. Артём і будзе вяртаць яго у гульню. Далёкім такім стрэлам вяртае, і Казека мімо мяча зараз б'е, трошачку замітусіўся мяч. І Панцелей Іваненко не вельмі ўпэўнена скідваў на Зыгмантовіча, тым не менш, все ж таки спрабуюць простую самую кароткую перадачу, без усялякіх вынасаў наперад, выйсці Крумкачы са свае паловы поля. І Тамковічу зараз пашанцавала, адскок на ягоную карысць апынуўся. Лынько без парушэння на якраз такі па маім меркаванні робіць Сергей гэта, але у Сергея Граючына меркаванне трошку адрознае ад майго. Ну што, паспрабуем разабрацца, у якім складзе Крумкачы выйшлі на другі тайм. Браму абараняе нумар 1 Віталь Зыгмантович, нумар 2 Панцелей Іваненко, 4 Міраслаў Тамкович, 8 Арсень Старікаў, 10 Уладзіслаў Марозік, 13 капітан каманды Яўген Гардзейчык,
Нумар 18 Алексей Баранов, нумар 77 Александр Баранович, нумар 89 Сергей Лынько. І якраз таки у другім таймі з'явилося ще двоє футболістів, які вийшли на заміну. Це Сергій Казека, нумар 7 і нумар 23 Ростислав Серый. Баранов може здалек, Леша, прикластися, тим не менш віддає на Серого і Ростислав, ну близько, але все ж таки не ў створ брамы Артема Федоринчика наносить гэты удар. І якраз таки, калі згадали Федоринчика, давайте по складзе гэтай каманды пройдземся. Зноў жа, калі адбыліся нейкія замены, сябры, будзем з вами таксама назіраць і за гэтым, і спрабую хутка рэагаваць на гэта, бо няма сёння рэзервовага па традыцыі такой ужо, таму складана адсочваць, хто ж на поле з'явіўся і каго ён замяніў, але намагаюся рабіць гэта. Дык вось, Артем Федоринчик, нумар 1 браму бароніць, трэці Владимир Федзюкевич, пра гэта пазней, бо крумкачы маглі б зладзіць небяспеку, але ўсё ж такі недакладная перадача. Это такі трошачку наш боль з вами, да? Боль тых людзей, якія назіраюць другую лігу. Вельмі высокі працэнт брака тут, ну можа не вельмі высокі, але ну вышэйшы можа быць, чым у іншых дывізіёнах, чым у АПЛ відавочна. Таму вельмі часта мяч вельмі імкліва мяняе гаспадароў, пакуль Старыкаў. Прыгожа, ведаеце, як кажуць, эфектна, але ну ні ў якім разе не эфектыўна Сеня пакідаў мяч пяткаю сваім партнёрам па камандзе, і Здюшар гэты мяч лёгка перахапляе, і здалося мне зараз з парушэннем правілаў было з боку футбалістаў Крумкачоў, тым не менш пад кантроль ужо забрала мяч гэтая каманда ў белай форме. Нагадаю, Крумкачы сёння выступаюць. Здюшар у бела-блакітных футболках, Старыкаў здалёк, непрыемны рикошет для брамніка, але тым не менш мяч разминаецца з творам бравы, і паспрабуем разабрацца мы со складом Здюшара. 7 Максим Зыль, 9 Денис Каморны, 10 Андрей Олещенко, 17 Максим Козюренко, 19 Дмитрий Драбышевский, 20 Данила Коновальчик. Мяч у нас у штрафной замітусіўся. Хто ж на подборы? Крумкачы, Сергей Казека, які лёгка можа стрэліць з 20, з 30 і можа нават з 40 метраў, як мы побачылі ў мінулым матчы супраць Спартака. Тамкович зачеканіў гэты мяч, стрэліў, але Федоринчик у левым ад сябе куце брамы ўсё ж такі гэты мяч адбівае і заслугоўвае авацыі з боку заўзятараў не толькі Здюшара, але і заўзятараў Крумкачоў у гэтай сітуацыі. Дык вось, 17 Максим Козюренко, 19 Дмитрий Драбышевский, 20 Данила Коновальчик, 21 капітан каманды Іван Кіслейка, 22 Станіслав Балінович і нумар 23 Мікіта Багіна. Буду правяраць, ці ўсе футбалісты на поле у складзе Здюшара на другі тайм. Пакуль большасць тых, каго назіраў у тайме першым, бачу і ў тайме другім. Ну, сапраўды, здаецца, усе тыя ж 11 выйшлі і на тайм другі. Такім чынам, две замены ў Крумкачоў і без зменаў у складзе Здюшара. Ну што, выпускаюць мяч за бакавую футбалісты у бела-блакітнай форме, і Крумкачы вяртаюць яго ў мяч за бакавой. Нагадаю вам агулам, сябры, што гэта ўжо, калі памыляюся, 8-й матч паміж камандамі ў гісторыі. І ведаеце, статыстыка такая, што 7 перамог на рахунку ў 7 матчах у Крумкачоў, 47 забілі, 6 прапусцілі. Ну, то бок, татальная дамінацыя гэтай каманды. І што? І Тамковіча за футболку прытрымалі, ёсць парушэнне правілаў, фіксуе яго галоўны арбітр. І давайте зноў жа прыгадаем і перад таймам другім, што Сергей Гараюдзін гэты матч абслугоўваў у якасці галоўнага. Ягоныя памочнікі Юрый Харуженко і Іван Спургяш, і інспектар сённяшняга матча Александр Алейнікаў. Ну, можна сказаць, што ўся афіцыйная праграма і на тайм другі у нас выкананая. Ведаеце, не прайшло і 7 хвілінак, мы з вами з гэтым разабраліся, і астатні час можам за футболом назіраць. Хацелася б менавіта гэтым займацца і мне, і вам, але паглядзім, як яно станецца. Казека шукае адрасатаў, пакуль знаходзіць бела-блакітныя галовы ў штрафной. Гэта не тое, чаго яму хацелася, упэўнены я, але тым не менш падбірае мяч Серы, але не атрымліваецца ў яго зладзіць нейкі прастрэл, ці можа быць акцэнтаваны удар па браме Здюшара, таму небяспекай не запахла па выніку ля брамы Здюшара. Дык вось, прыгадаю я, што 47 мячоў Крумкачы забілі, 6 прапусцілі. Гэта татальная дамінацыя ў гэтым супрацьстаянні, але тым не менш варта адзначыць, што ў гэтым сезоне, ну так, ужо нашмат раўней гэтыя каманды выглядаюць. Калі зазірнуць у табліцу, Крумкачы, нагадаю, другі радок займаюць, Здюшар быццам бы дыхае ў спіну.
Але ж не, вялікая адлегласць паміж камандамі. І таму сёння, я думаю, лёгкай перамогі ні адной з каманд мы з вамі не будзем назіраць. І пакуль якраз такі пад мае словы маглі футбалісты з Дюшара выходзіць наперад. Андрэй Алещенко якраз такі стрэліў па браме Віталя Зігмантовіча. Ну, між тым пра Алещенку скажам, што ў таго 3 жоўтыя карткі на рахунку, у яго і ў Казюрэнкі па 3 жоўтыя. Гэта значыць што? Што калі сёння футбалісты атрымаюць па жоўтай, то наступны матч яны будуць вымушаныя прапусціць за дыскваліфікацыі. Такая пагроза ёсць і ў стане Крумкачоў, бо ў Гардзейчыка 5 жоўтых. Гардзейчык, нагадаю, капітан, гуляе ў цэнтры абароны. То пазіцыя такая, якая вымагае рэгулярных, можа быць, патэнцыйных парушэнняў правілаў. Таму Яўген сёння, можна сказаць, так дамоклаў меч над ім у выглядзе такога 6-га папярэджання вісець. І, можа быць, варта было бы Яўгену даць адпачынак у другім тайме, можа замест яго выпусціць Казеку, каб не губляць Гардзейчыка перад, ну, важным, як мне здаецца, матчам перад ураджайнай, які адбудзецца на тыдні. Ладно, назіраем за атакай Крумкачоў. Пакуль хто гэты мяч забярэ з падбора, быццам бы Крумкачы, але зноў жа акцэнтаваны, ён такого партнёра, адресата не знайшоў, быццам бы Варановіч, але Варановіч не зачапіўся ўдала за гэты мяч і спрабаваў нешта такое вельмі імправізаванае зладзіць. Незразумела, ці то навес на партнёра, ці то удар, ці то яшчэ нешта ў выкананні Александра мы зараз бачылі. Дык вось, калі казаць пра патэнцыйную небяспеку у выглядзе дыскваліфікацыі, то яшчэ адзначым, што і ў Серага, і ў Старікава па 3 жоўтыя гэтыя футбалісты таксама рызыкуюць прапусціць матч наступны, калі атрымаюць папярэджанне. Але пакуль, здаецца, калі нічога я не прапусціў, цягам першага тайма Сергей Гараюк жоўтыя карткі не паказваў, не адсвечваў. Гэта я ўжо нешта на нейкі зусім сленг пераходжу з вамі, не хацелася б мне гэтага рабіць. Не зазірну, што ў нас там трансляцыя адбываецца. Пішуце вы, што Лынько майстар. Ну, відавочна, гэта было як бы і без вашага каментара, спадара АВ, але я ні ў якім разе не крытыкую. Я просто кажу, што гэта факт настолькі відавочны, што ён не прагне ніякай канстатацыі. Лынько сапраўды чалавек, які пагуляў у вышэйшай лізе, як прыгожа наперад на Марозіка было, але зачапіўся той быццам бы за мяч, але не атрымалася яго пракінуць сабе на нейкі такі аператыўны прастор. Таму упэўнена гуляюць абаронцы з Дюшара і пазбаўляюць Уладзіслава Марозіка мяча. І што, можа быць, зараз мы пабачым першае папярэджанне ў матчы, ці абмяжуюцца вусным папярэджаннем Сергей Гараюцы? Ну, быццам бы так. Не запальвае ён жоўты свет, хаця ў нас, ведаеце, канец лета ўжо быццам бы па сезоне жоўты колер быў бы, але ж не, пакуль прытрымлівае свае жоўтыя карткі галоўны арбітр гэтага матча і фіксуе парушэнне правілаў. Што яшчэ ў каментарах? Второй тайм і наш, бачу, яшчэ зачытаю вам один каментар. Второй тайм і наше новое тріо атакі. Гэта заўзятары Крумкачова пішуць: Тамкович, Марозик, Лынько, латараль справа Серый, латараль слева Варанович. В опорной зоне Баранов и Стариков, трио центральных Казека, Иваненко, Горд. Ну, гэта мусіць пра Гардзейчыка пішце вы. Ну так, сапраўды, бачым, што Тамкович пачаў больш рэгулярна падключацца ў атаку у параўнанні з таймам першым. Адбыліся, да, першыя пэўныя змены, калі ўжо Далідовіч поле пакінуў, то нехта мусіў запоўніць ягоную такую нішу прастору на поле, і якраз такі гэта Міраслаў Тамкович. Між тым, Тамкович, я памятаю, па першых матчах за Крумкачы, ён быццам бы і паказваў такі вось патэнцыял і ў дрімблінгу, і ў тым, што можа здалёк вельмі ўдала Міраслаў прыкласці. Футбаліст, які прыйшоў з Арцара БДУ, ну, то бок пэўную добрую школу гэты футбаліст прайшоў, і ў мінулым сезоне нават час ад часу з'яўляўся ў складзе гэтай каманды. Яна, нагадаю, гуляла ў першай лізе, то бок таксама досвед выступаў на дывізіёне вышэй Міраслаў Тамкович мае. Ну што, значу яшчэ той факт, што, калі не памыляюся, я з Дюшарта ў гэтым сезоне, ведаеце, перамагае, лідзіруе па такім цікавым паказчыку, як колькасць аўтагалоў. Здаецца, футбалісты гэтай каманды больш за ўсіх аўтагалоў настралялі, ажно 3, а пакуль глядзім мы з вамі, з майго ракурса падалося, што можа зараз мяч зрезацца ў браму Арцёма Федарынчыка пасля прастрела Расціслава Серага, але это все такая моя ілюзія атрымалася. Цікава, што калі Васильевич, да, Сергей Васильевич Казека на поле, футбалісты яго, ну, не ведаеце, не скарочана называюць, да, там уже Васильевич.
там серы неяк так, да, каб было прасцей хутчэй, а ўсё роўна імя па бацьку Сергей Васильевич менавіта так да яго звяртаўся. Зараз Віталій Зыгмантович, ну, павага і все ж таки павінна прысутнічаць і пэўная субардынацыя яна ёсць, бо як ні круці, у мінулым сезоне Казека быў для... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, гэта на жоўтую Пантелей Іваненка зараз згуляў, сам таго не хочучы, без свістка вырашылі разгуляць гэта. У гэтай сітуацыі мяч футбалісты з Дюшара, можа быць. Ну да, Іваненка сваю заслужаную жоўтую картку атрымлівае, але ну шкада, што без свістка вырашылі разгуляць гэты стандарт футбалісты з Дюшара. Трошечку не дачакаліся яны. Указання ад Сергея Гараюціна. Ёсць у нас нейкія праблемы са здароўем у некага са склада Дюшара. Прылёг футбаліст на газон, штосьці там судоргі, я не бачу. Напэўна ж такое. Бо дапамагае партнёр, тым не менш зычым, ну, па традыцыі здароўя, бо не хацелася б назіраць нейкія вымушаныя змены, толькі такія запланаваныя трэнерскім штабам. Між тым, адна такая запланаваная змена ў складзе Крумкачоў зараз адбудзецца. Ну, зараз не зараз, але рыхтуецца яна, бо Януш Ладучка, Алексей Хадневич, бачу абодва гэтыя футбалісты, якім, ведаеце, на дваіх ужо 60 гадоў. Якіх 60-70 гадоў ім, да? Хадневич ужо 38, здаецца, Янушу амаль 32, 70 гадоў на дваіх, жах уявіць. Это, ведаеце, трох футбалістаў з Дюшарам можна ў 70 гадоў, калі скласці, яшчэ застанецца запас у нас з вами. Так вось, і Ладучка, і Хадневич неўзабаве мусяць з'явіцца на зялёным газоне стадыёна футбольнага клуба Мінск на Маяковцы. Ну, Хадневич-то зразумела, я думаю, памяняе Лынько, а Ладучка, ну вось якраз такі агучваў я, што быццам бы лагічна Гардзейчыка змяніць, каб Яўген не атрымаў той неабавязковы для яго гарчышнік. Таму я думаю, да, што Гардзейчык і якраз такі Лынько поле пакінуць, хаця зноў жа, улічваючы жоўтую Іваненкі, не выключаю таго, што і гэты футбаліст, што ў нас там мяч замітусіўся, і без парушэння правіла ўсё гэта адбываецца, хаця на газоне ажно трое футбалістаў, і, можа быць, варта было б спыніць гэты матч Сергею Гараюціну, тым не менш, Федзюкевіч за гэтым мячом накіроўваецца, тым не менш, Іваненка супраць яго змагаецца, і без парушэння правіла з боку Іваненкі. Ён гэта якраз такі сам робіць, але вось Федзюкевіч ужо трошечку не стрымаў сябе ў рамках дазволенага і правілы парушае. Ну што, дае ўсё ж такі свісток і пайшоў разбірацца Гараюцін, што ж там адбылося на супрацьлеглым канцы поля. А там у нас вельмі цікавы момант атрымаўся на падыходзе да штрафной. Быццам бы і на Лынько правілы парушалі дагэтуль, хаця варта адзначыць, што і футбаліст Крумкачоў на межы штрафной правілы парушаў. Ну, такі непросты эпізод, але па выніку не зафіксаваў ні ў адной, ні ў другой сітуацыі парушэння правілаў. Сергей Гараюцін, пенальці ці штрафнога, нічога мы не пабачылі, але назіраем двайную замену, і поле пакідае Сергей Лынько, як я вам і казаў, замест каго выходзіць Алексей Хадневич. І вось цікава, замест каго выйдзе ўсё ж такі Сергей Лынько. Спрабую разабрацца я, хто ж там поле пакінуў. Але быццам бы прытрымліваюць Янушу Ладучку. Пакуль адбываецца замена ў складзе з Дюшарам, бачу, што на поле выйдзе нумар 24. Гэта Вадзім Фрэйтак. Ну, Фрэйтак ведаем як нападніка. Форварда, які пагуляў і ў першай лізе заслонем. А Януш Ладучка з'яўляецца на поле, і поле гэтае пакідае, я так разумею, да, Пантелей Іваненка. Пантелей Іваненка ў складзе Крумкачоў поле пакінуў, і замест яго з'явіўся Януш Ладучка. Яўген Гардзейчык аддае капітанскую павязку, бо ўсё ж такі сапраўдны капітан, першы капітан Крумкачоў на поле. Гардзейчык это ўсё ж такі другі капітан у складзе Крумкачоў. Ось, а хто ж пакінуў поле ў складзе з Дюшара? Ну, адзначым, што гэта нумар 9, Дзеніс Каморны, і замест яго якраз такі ў гульню вступіў Вадзім Фрэйтак. Памятаем, гэта футбаліст, ён яшчэ і некалькі сезонаў таму з Дюшара выступаў, паспеў потым пайсці на падвышэнне ў першую лігу і адгуляў там калі-небудзь першую палову сезона 2024, нават голам двума паспеў адзначыцца, але ўсё ж такі не атрымліваў шмат гульнявой практыкі, і на другую палову сезона 2024 перайшоў у стан БДУ. А цяпер вось з Дюшара, і што? Тамковіч! Ну, сітуацыя, у якой, ведаеце, можа быць, прасцей было трапіць, чым не трапіць, хаця гэта мне лёгка адчуць з каментатарскай пазіцыі казаць, тым не менш
момант быў, ну вось серый галавой скідваў, але Тамкович все ж таки не падстроіўся пад гэты мяч. Але адзначым, што градус накаляецца. Накаляецца, ведаеце, тэмпература за бортам падніжаецца, а вось градус матча падвышаецца. І якраз такі накал каля брамы з Дзюшара таксама ў нас расце ў апошнія хвіліны, і рана ці позна гэта можа скончыцца зменамі на табло. Баранаў на Старікава. Той на Казеку. Казека на досвідзе так вельмі хуценька і вельмі ўпэўнена пераводзіць мяч на Януша. Ну, можа быць, варта і Януша хуценька інтэграваць у гэты мяч, матч даць яму адчуць все ж таки упэўненасць у сваіх сілах. І што ў нас там? Я думаў, парушэнне будзе на іншы адрас зафіксавана, на адрас все ж таки на карысць Крумкачова, але тым не менш фіксуюць парушэнне з боку Владислава Марозіка, Сергея Гараюцін, і стандартнае становішча выканае Станіслав Былінович, 22-й нумар з Дзюшара. Футболіст такі адкрыў лік у гэты матч. Я думаю, памятаеце вы удар галавой на 18-й хвіліне матча у выкананні Станіслава. Нагадаю, футболіст такі першую палову гэтага сезона правёў ще ў першай лізе у складзе Валны, то бок, ну, футболіст сапраўды так трошку з рэгаліямі, якія адрозніваюцца ад ягоных партнёраў па камандзе. Все ж таки большасць тут прайшла праз юнацкія каманды з Дзюшара з Т-Дынама, там у 17, у 16. І на такім высокім узроўні, як першая ліга, яшчэ гэтыя футбалісты не выступалі. А вось Станіслав гэтым якраз такі адзначыўся, сябры, таму гол ад яго гэта быццам бы нешта вельмі прадказальнае. Ну што, варта нагадаць, сябры, што крумкачы сабе ўжо забяспечылі ўдзел у фінальным этапе. Ужо больш за 30 каманд з 36 вядома. Нагадаю, што 24 каманды па выніках рэгіянальных этапаў сюды трапяць. І 12 каманд яшчэ гэта будуць дублёрныя склады. Паназіраем за тым, як Звантовіч гэты мяч упэўнена забірае і спрабуе хутка увесці яго ў гульню. І, можа быць, варта жоўтую паказаць у гэтай сітуацыі, але не, хаця вельмі так настойліва і адмыслова замінаў гэтай сітуацыі Вадзім Фрэйтак. Ну, здаецца, за такое можна было бы жоўтай пакараць, але тым не менш свістком сёння не я. Мне быццам бы гэта і не належна рабіць, не маю такой адукацыі. Але Сергей Гараюцін вось абмежаваўся вусным папярэджаннем. Наогул, пакуль здаецца, адна жоўтая картка ў гэтым матчы у нас толькі была. І тое у футболіста, які гэта поле пакінуў. Зазіраю я ў каментары, чую, пішце вы, што пора забіваць гол Крумкачы. Ну, быццам бы так, ёсць такія падыходы. І ёсць верагоднасць таго, што лік хутка і зусім неўзабаве ў нас зменіцца. Дык вось, 12 каманд дублёраў, плюс 24 каманды па выніках рэгіянальнага этапа. Менавіта яны складуць пул з 36 каманд, якія крочаць у фінальны этап, які будзе ўключаць 6 груп па 6 каманд, а пакуль нас на серым парушылі правілы футбалісты з Дзюшара, і будзем назіраць зараз з вельмі такой перспектыўнай кропкі стандартнае становішча. Я думаю, што Варанович пойдзе яго выконваць, але ж не, Казека гэты мяч забірае, і, можа быць, розыгрыш мы нейкі паназіраем, пабачым ад Крумкачоў, ці хітры Казека, можа быць, паспрабуе наўпрост стрэліць па браме, чаму бы не, розыгрыш на Старікава. Сеня падбірае сабе, падкладае мяч пад праву, але блакуюць ягоны удар футболісты з Дзюшара. І кутнік мы з вами пабачым неўзабаве. Ці ўсё ж такі не, кутнік будзем назіраць мы, і, напэўна, Варанович мусіць выканаць яго. Не, все ж таки все той же Казека, ведаеце, выйшаўшы на другі тайм, прапісаў сябе як рэгулярнага выканаўцу стандартных становішчаў. І зноў, вось навошта гэта было так вось неакуратна разгулялі зараз гэты кутнік футбалісты Крумкачоў. Казека дасведчаны памыліўся. Да, і навес на Марозіка, які, ведаеце, лепш было б не бачыць мне зараз, бо Марозік настолькі неўдала пад гэты мяч падстроіўся, што той паляцеў лічыць, што паралельна браме, паралельна з брамай Артёма Федаренчыка, і ўсё. На гэтым атака Крумкачоў скончаная. Пакуль атака Крумкачоў скончаная, можа быць, пабачым мы нейкі працяг. Ось, а між тым ад Марозіка мы гол з вами чакаем, бо Владислав ўжо так стварыў сабе невялічкую серыю. Я казаў, здаецца, пра гэта ў першым тайме, што 2 матчы запар Владислав забівае.
прорвала яго, з пенальці забіў супраць Інформа і адзначыўся голам у матчы супраць і Спартака. Такім чынам, такая міні-серія яго намячаецца, якую хацелася б сёння падоўжыць. Як мне здаецца, што ў гэтай сітуацыі адбылося, ну, відавочна, што парушэнне правілаў, я так проста здзіўляюся, таму што гэта парушэнне не заўважыў я. З Казекам нейкія праблемы, трымаецца ён, ну, самі бачыце, да, запахавую зону, і, пэўна, замена мусіць адбыцца, да, зараз Казеку на Камарова памяняюць Крумкачы. Да, так і ёсць. Зычым здароўя Сергею Васильевичу. Недзе неўдала ён дзейнічаў і, атрымліваецца, атрымаў пашкоджанне. Былы галоўны трэнер Крумкачоў. Ну, зазначым нумар 7 Поляк пакінуў Сергея Казека і нумар 83 Камаров у гульню ўступіў. Да, Камаров на полі, апошнія матчы не заўжды выходзіць у стартавым складзе. Ян, але пачынаў гэты сезон як рэгулярны гулец старту. Тым не менш, ну, адзначым, што такая высокая канкурэнцыя ў складзе Крумкачоў. І што, без парушэння правілаў у гэтай сітуацыі, мне здалося, вельмі жорстка згуляў Гардзейчык. І там, ведаеце, для мяне пытанне было б толькі ў тым, жоўтая ці чырвоная картка, скажу шчыра. Ну, напэўна, все ж такі, да, больш на жоўтую папахвал, але для Гардзейчыка жоўты гэта будзе значыць то, што прапусціць наступны матч Яўген. Паназіраем, ці пакажа жоўтую ў гэтай сітуацыі Сергей Гараюцін, ці ўсё ж такі абмяжуецца нейкім вусным папярэджаннем ён. Да, працягвае ляжаць на газоне футбаліст Дюшара. І давайте адзначым, што жоўтую на адрес Гардзейчыка мы ўсё ж такі пабачылі, і трэба будзе трошку паламаць галаву Владзіміру Бушму з тым, хто ж выйдзе ў цэнтры абароны ў сераду, калі Крумкачы будуць гуляць супраць Ураджайнай. 20 жніўня о 19 гадзіне гэты матч адбудзецца. Сябры, таму заклікаю вас завітаць, разумею, серада, будні, але якраз такі можа быць у будні камусьці зручней, чым у выходныя летам, калі мы імкнемся з'ехаць кудысьці за горад, да, адпачыць на прыродзе. Ну што, у нас замена рыхтуецца і ў складзе з Дюшара. Рустам Яшукін на полі з'явіцца, нумар 6. Каго ж ён заменіць? Заменіць футбаліст, які зараз якраз такі атрымаў папярэджанне і пэўны час правёў на газоне. Не бачу я, шчыра кажучы. Ну, зараз падгляджу. Нумар 3 это Владзімір Федзюкевіч. І менавіта замест яго на полі з'явіўся Рустам Яшукін. Паназіраем, што пакажа гэты футбаліст. Таксама вельмі малады, як і, в прынцыпе, больше складу гэтай каманды. 2006 года народжання, то бок толькі 19 гадоў гэтаму футбалісту. Ну, не самы малады, ён відавочна, бо ёсць футбалісты і 2007 году народжання ў складзе гэтай каманды. Ну што, серы на правым флангу змагаецца супраць і зачапіў суперніка. Ну, не вельмі прыгожа, гэта, шчыра кажучы, было ў выкананні Расціслава, але можачку трошку так складана часам трымаць халодную галаву. Часам хочацца, да, атрымаўшы нейкі непрыемны контакт с суперником, хочется ему, может, трошечку и отпомстить. Ну, мне про гэта складаней разважаць, я то футбол прафесійны ніколі-то і не гуляў. Тым не менш, напэўна, добра разумею футбалістаў, а пакуль гэтыя футбалісты ў сініх футболках імкнуцца схіліць чашу гэтага матча на сваю карысць. Але, нагадаю, у нас, сябры, ўжо якая 73-я хвіліна матча, лік па-ранейшаму 1-1, і чым бліжэй да заканчэння, тым цікавей нам будзе назіраць за гэтым матчам. Я не ведаю, каму больш трэба перамога ў гэтым матчы, быццам бы ўжо крымкачам нічога ў гэтым чэмпіянаце асабліва не трэба. Ну, я маю на ўвазе на ўзроўні нашага мінскага дывізіёна, бо забяспечылі яны сабе ўжо выхад далей. Ось, але быццам бы вось гэты 1 бал больш патрэбны, нават не 1, а я думаю 3, каб спакайней сябе адчуваць футбалістам з Дюшара. Яны б не адмовіліся 3 балы забраць, каб адарвацца ад Ураджайнай і трошечку спакайней сябе адчуваць у апошніх турах гэтага рэгулярнага чэмпіянату. Тым не менш, крымкачы сёння гуляюць, не гледзячы на тое, што ў гасцях, але ў гасцях як дома.
перад вачыма сваіх заўзятараў, якіх сёння таксама можа быць не так багата, як звычайна, але тым не менш яны добра чутны, я думаю, і вам у трансляцыі. Таму пэўная матывацыя ў выглядзе заўзятараў, яна прысутнічае. Тамкович на Морозика. Той наперад на Варановича, як высока Варанович падымаецца, да? Звярнулі вы на гэта ўвагу, гэта, в прынцыпе, было і цягам матча, і у чарговы раз звяртаю на гэта ўвагу вашу я і зараз. Але размінуўся з мячом Варанович, трошку замоцная гэтая перадача была, ці ўжо, можа, сам Саша падстаміўся і не хапіла хуткасці, каб уключыць, там, ведаеце, 5-ю, 6-ю перадачу і паспець за гэтым мячом. Тым не менш, да, адзначаем высока Варанович сёння выступае. Не нешта новае для нас з вами, гэта для тых, хто назірае рэгулярна матчы Крумкачова, але асабліва як пачалі выкарыстоўваць трох цэнтральных, то латэралі нашай каманды вельмі высока пачынаюць падымацца. Да, цікава, тройку ў цэнтры абароны яшчэ і Казека ў мінулым сезоне спрабаваў і пазамінулым. Але неяк звычайна адмаўляліся ад гэтай практыкі і вярталіся да схемы з двума цэнтральнымі, ну, з чацвёркай абаронцаў, карацей. Ну што, Варанович шукае, не знаходзіць. Адбіваюцца футбалісты з Дюшара, і можна было сказаць, бы ўсёй камандай, да, яны на сваёй палове, ну так і ёсць, насамрэч, да, ніхто, нават Фрэйтак далей за цэнтральны круг не выходзіць. Падпрыціснулі Крумкачы ў гэтай атацы ў апошнія хвіліны-дзве. Футбалістаў з Дюшары, можа быць, спрабуюць зладзіць такую навалу у апошнія 15 хвілін і без парушэння правіл гэтай сітуацыі, што кутнік будзем назіраць мы. Хаця разводзіць рукі ў бокі футбаліст з Дюшара. Да, сябры, падыходзіць матч пакрысе да заканчэння. Назіраем мы з вами кутнік, і цікава ўжо каго ў гэтым матчы, пазней пра гэта, бо што? Ад Гардзейчыка, здаецца, гэты мяч выходзіў за лінію брамы, так і ёсць, але на газоне апынуўся не Гардзейчык, а хто? Нехта з футбалістаў белым гэта я разумею, а хто дакладней, ці там... Не Тамкович, Тамковича бачу. А, Хадневіч, здаецца, якраз такі цэнтральны нападнік, форвард нашай каманды на газоне апынуўся. Так вось, падыходзіць матч да лагічнага свайго заканчэння, і цікава, зноў жа, каго ў гэты матчы футбалісты Крумкачова бяруць каралём матча. Нагадаю, зноў жа, для тых, хто можа не так рэгулярна глядзець матчы Крумкачоў, не так пільна сочыць за гэтай камандай, што ёсць такая традыцыя з самага пачатку сезона ў Крумкачах, што футбалісты пасля матча выбіраюць караля матча. Ну, гэта такі MVP каманды па меркаванні саміх футбалістаў, ну, дакладней, не саміх футбалістаў, да. Пасля кожнага матча, хто быў каралём папярэдняга, ён вызначае, хто ж стане каралём гэтага матча і аддае самую што на ёсць сапраўдную карону гэтаму футбалісту. І вось у мінулым матчы якраз такі гэтым каралём, так трошачку, як сказаў Сергей Ленько, па невялічкім авансе выбралі Міраслава Тамковича, які сёння якраз такі у стартавым складзе выйшаў і дагэтуль працягвае на полі знаходзіцца. Дык вось Тамковича абралі каралём матча, і цікава, каго Міраслав выбере па выніках гэтага матча. А пакуль Міраслаў жа мог карону бы і сабе-то пакінуць, калі б адзначыўся голам у гэтай сітуацыі, але зноў жа, ну, не атрымаўся ў таго стрэл, на вялікі жаль. Можа быць, меў магчымасць, мне здаецца, меў пэўную магчымасць, можа быць, падпрацаваць гэты мяч, трошку ўвесці яго кудысьці на іншую пазіцыю, больш дакладным, больш такім шчыльным стрэлам адзначыцца Міраслаў, але атрымалася, як атрымалася. Мяч са створам брамы размінуўся, і брамнік яго далёкім стрэлам, это ўсё па-ранейшаму Артём Федарінчык, ён гэты мяч у поле ўводзіць, вяртае, але, ведаеце, вярнуў хутка, але мяч усё роўна пад кантроль забіраюць футбалісты ў белых футболках, і будзе яшчэ ў нас адна замена ў складзе тых жа Крумкачоў. Новы футбаліст, дэбют мы з вами пабачым Артёма Хамчановскага, 24-го нумара. Гэта футбаліст 2006 года народжання, то бок 19-гадовы. Вельмі малады гулец, які вось літаральна перад гэтым матчам, здаецца, толькі учора было абвешчана, папоўніў склад Крумкачоў, но ён па пазіцыі форвард.
быццам бы, можа быць, Марозіка, можа быць, таго ж Тамковіча мусіць ён памяняць. Ну, здаецца, што Марозік поле пакінуў, калі не памыляюся я, ну, так і ёсць. Все цалкам лагічна і ў рамках пазіцыі гэта замена адбываецца. Не тое, што вырашыў вырваць там перамогу на апошніх хвілінах матча Владзімир Бушма і пайшоў на нейкія рызыкі, здымаючы некага там з лініі абароны. Ну што, зычым поспехаў гэтаму футбалісту, які выступаў за Арсенал У-18. І таксама падкажу яшчэ дзе. Сябры падгледжу свае канспекты. Да, ну, а першую палову сезона у дублі Віцебска Макслайна ён правёў, але зноў жа там, ну, яго практыкі, як кажуць, кот наплакаў. 50 хвілін нават не набярэцца. У 4 матчах ён на поле выходзіў, галявымі дзеяннямі не адзначаўся. Але ж цікава, да? Што далучыўся да крумкачоў, хаця быццам бы, ну, не выглядае відавочным узмацненнем для гэтай каманды. Тым не менш бачым, што і Давуд Арыпкаджыеў, які папоўніў крумкачы, ўжо 2-3 матчы запар выходзіць у стартавым складзе і, ну, неблага сябе паказвае, то бок, ну, пэўным узмацненнем, як бы, да, ці такім падтрыманнем гульнявога балансу гэтай каманды Давуд стаў. Можа быць і Хамчыноўскага, да, скаўцкі аддзел. І што, гэта пенальці? Гэта пенальці ці дасць што, жоўтую за сімуляцыю? За сімуляцыю жоўтую дае Расціславу Сераму, і віншую вас, сябры. Ну, гэта я так з сарказмам кажу, бо Серы таксама быў тым футбалістам, які на жоўтай картачцы. Ну, не ведаю, спрэчна, на паўторы вы таксама гэта пабачылі. Можаце між тым падзяліцца ў каментарах пад трансляцыяй меркаваннем, што думаеце пра гэты момант, было парушэнне, не было. Але факт застаецца фактам, жоўтая на рахунку Серага, і ён таксама, як і Гардзейчык, матч супраць Ураджайнай. Ён прапусціць, бо для Серага гэта 4-я жоўтая, крытычная 4-я. Падказвайце ў каментарах, што Хамчыноўска адправілі гуляць правым латэралем, а Серы падняўся бліжэй да атакі. Ну, зноў жа, давайце назіраць, пакуль так і ёсць. Пакуль магу пагадзіцца з гэтым каментароў. Сапраўды, вось на пазіцыі правага латэраля так і ёсць выступае Хамчыноўскі. І выпускае ён мяч за бакавую, трошку такі, можа быць, не вельмі ўдалы дотык, але тым не менш. Дык вось, цікава будзе паназіраць за гэтым футбалістам. А пакуль Камароў правіла парушае, зноў жа гляджу я пад трансляцыю, пішыце вы Ураджайная наперад. Чаму бы не, мы толькі радуемся, калі наш гэты матч глядзяць не толькі заўзятары крумкачоў з Дзюшара, але і заўзятары Ураджайнай, які таксама зацікаўлены ў тым, як жа гэты матч скончыцца, бо перамога крумкачоў, яна яшчэ так пакідае пэўныя надзеі з Дзюшару, а вось перамога самого ж Дзюшара, яна надзеі для Ураджайнай, лічы, што і не пакідае. У нас пакуль замена будзе ў бліжэйшай паўзе, я так мяркую, у складзе з Дзюшара. 14 і 12 нумары на поле з'явяцца. Пазней пра гэта разбярэмся, хто ж гэта будзе. Пакуль з Дзюшара атакуе, і Максім Зыль правярае, ці не заснуў там Віталь Зыгмантовіч. Зыгмантовіч-то не заснуў, але атаку свае каманды развіць у яго і не атрымалася, на вялікі жаль. І мусім назіраць ужо такі другі, можна і так сказаць, тэмп атакі з Дзюшара. Не было каму замыкаць на далёкай штанзе, а так магло б стаць 2-1 на карысць белаблакітнай каманды. І не дае дазволу на замену пакуль Сергей Гераюціна, а ўжо Артём Вікторчык і Максім Левіцкі. Яны ўжо падрыхтаваліся, размяліся, разбегаліся, прагреліся трошку гэтыя футбалісты і гатовыя у апошнія хвіліны патэрарызаваць трошку крумкачоў. Ну што, замест каго гэтыя футбалісты з'явяцца? Будзем зараз, сябры, з вамі разбірацца, хто ж поле пакіне.
20-ка бачу я, да, поле пакідае, калі не памыляюся я. І 22-й, здаецца, калі не памыляюся я. Это Даніла Канавальчык і Станіслав. Алесенко, 10-й нумар Андрей Алесенко, да, поле пакінуў. І Станіслав Былінович. Мне падказваюць, Іван Кіслейка, так? Окей, да, дзякуй. Бачце, я ўжо, сябры, можа, трошку заснуў, падзгубіў пільнасць. Ось, ну сапраўды, я думаю, для вас не секрет, пэўная праблема для каментатараў, адсутнасць табло у рэзервовага. Ну, па-першае, адсутнасць самога рэзервовага, а разам з гэтым і табло, таму супольнымі высілкамі такімі мусім мы разбірацца, хто ж куды замест каго і як. А пакуль Дзюшар магло б зараз вельмі небяспечна атрымацца, але Гардзейчык перавісеў зараз на другім паверсе. Выйшаў пераможцам з гэтай мікрадуэлі. Гэта не сведчыць, не значыць таго, што атака з Дзюшара скончаная, яна ўсё яшчэ працягваецца, так трошку невялікай навалай запахла. Думаю, згодныя вы, калі назіраеце гэты матч разам з намі, але і атакі Крумкачоў не атрымліваецца, бо Камароў трошку не паразумеўся з Хадневічам, і трэці, мусіць, заход з Дзюшара на атаку мы з вамі назіраем, але ж выпускаюць мяч за бакавую футбалісты Дынама. У нас на табло між тым 85-я хвіліна да свайго лагічнага заканчэння падыходзіць. Літаральна 5 хвілін, я думаю, ўсё ж такі нешта да другого тайму будзе дададзена, хаця зноў ж галоў мы з вамі не бачылі, пэўная колькасць замён. Ну, хвілінкі 2, ведаеце, больш бы я не паставіў, калі б вы мяне запыталі у каментарах пад гэтай трансляцыі, але вы там, напэўна, пагляджу, можа, нешта новенькае з'явілася. Не, ўсё яшчэ бачу падтрымку ўраджайна. У нас цэнтралізавана неяк ўраджайная пайшла глядзець матч Крумкачоў на ютуб-канале Крумкачоў. Ну, гэта класна, сябры, глядзіце, на здароўе, далучайцеся, а лепш прыходзьце на трыбуны і падтрымлівайце там і сваю, і чужую каманду, каб нас было больш такіх зацікаўленых у беларускім міноры. Ну што, аут на карысць бела-блакітнай каманды, хаця такі вельмі непрыемны аут, бо трэба яшчэ выйсці са свае траціны поля, і гэта зрабіць не так проста. Пад мае словы бачыце, крумкачы забіраюць мяч на гэтай жа траціне поля, і, можа быць, паспрабуюць ўсё ж такі падціснуць з Дзюшар і вырваць перамогу ў гэтым матчы. Тамковіч на Хамчановскага. Назад гуляе Артём, і Міраслаў пакруціўся паміж двух. Аддае на Старікава, той пераможцам выходзіць таксама са свае дуэлі, і ўжо левы фланг падключаюць нашы футбалісты. Варановіч шукае галаву Хадневіча, бочкі, чарговы раз сёння хачу Хадановічам назваць, я сябры, ўжо загаворваюся трошку я, і зараз было максімальна блізка. Бачылі вы гэты момант да таго, каб ўсё ж такі схіліць якраз такі шалі на сваю карысць Крумкача, але тым не менш, апошняй хвіліны матча будзем назіраць мы з аднолькавымі лічбамі на табло 1-1. Ну, я думаю, да, турнірнае становішча якраз дыктуе тое, што ў нашай трансляцыі ёсць заўзятары ўраджайнай. Ну, хто, як не яны, зараз павінны назіраць за гэтым матчам. Акрамя бацькоў футбалістаў з Дзюшара БФСТ і заўзятараў Крумкачоў. Хаця, можа быць, ёсць і заўзятары ў каманды бела-блакітных футболках. Некую падтрымку я чуў цягам матча, значыць, напэўна, ёсць і такія. Нешта падказвае сваім футбалістам адзін з трэнераў з Дзюшара, і далёкі закід мы зараз з вамі назіралі, за які, на вялікі жаль, не атрымалася зачапіцца Крумкачам. Хамчановскі на Старікава, у таго вельмі акуратна у падкаце выбіваюць мяч, і аут, які, не губляючы ні секунды, разгулялі Крумкачы. Гардзейчык падключае ладучку. Варановіч аднаго другога спрабуе накруціць, і што, кутнік мы будзем назіраць, і ўжо улічваючы сыход Сергея Казейкі, адзначым тое, што Варановіч сабе гэтае права выканання стандартных становішчаў па праве забірае. Ну што, у штрафной і ладучка, і Хадневіч, і Гардзейчык. Але ж не.
удар головой, які мы з вами паназіралі зараз, ну, будем шчырымі, паўметры, якія не хапіла яму, каб стаць, можа быць, галявым, хаця, здаецца, кантраляваў Артём Федарынчык гэты удар, і калі была б на тое патрэба і неабходнасць, все ж такі ўмяшаўся ў развіццё. А Дзюшар ужо не рызыкуе праз кароткі увод распачынаць свае атакі далёка, наперад, з надзеяй на тое, што нехта з футбалістаў забярэ верхавы мяч. І што гэта было? Да, нешта дзіўнае. Ад Драбышэўска, вы бачылі гэты момант, запаліў нейкую незразумелую свечку, сітуацыя, якая таго не вымушала, яшчэ і Федарынчык трошку згубіў сваю упэўненасць, якую ён дэманстраваў цягам матча, і выпусціў мяч з рук і прывёз вельмі неабавязковы кутнік, які будзе выконваць ужо Тамковіч, а не Варанович. Можа быць, на падбор пойдзе Александр забіраць гэты мяч, можа, каб здалёк прыкласціся і вырваць перамогу для крумкачоў. Хадневіч, да божух, наколькі можна памыляцца. Спадар каментатар, ну, не хапіла трошачку, да, крумкачам у гэтай сітуацыі. Хадневіч вельмі перспектыўна скідваў уздоўж брамы, але не знайшлося адрасата для гэтай перадачы, каб все ж такі замкнуць, пераправіць. Там ужо было б вельмі проста замкнуць гэтую перадачу, калі б яна знайшла галаву ці некую іншую частку цела футбаліста ў белай футболцы. Да, перагледзім мы з вами гэты момант. Сапраўды, можа быць, на карысць пайшло крумкачам тое, што Тамковіч вырашыў выканаць гэтае стандартнае становішча, бо неяк адразу нашмат больш небяспечна стала ля брамы Федарынчыка. Яшчэ адзін далёкі вынас, але ў чарговы раз не працуе такі варыянт розыгрышу мячу, бо крумкачы забіраюць яго пад свой кантроль. І паглядзіце на Хадневіча, незадаволены ён, не знайшоў паразумення з партнёрамі, на вялікі жаль Алексей у гэтай сітуацыі. І што, адна з нешматлікіх магчымасцяў для Дзюшара. Пераходзяць яны на палову поля суперніка, але Фрэйтак перадачу робіць недакладна. У нас ужо, сябры, з вами стартаваў экстра час, дададзены ўжо да другого тайму. Ну, зноў жа, сачыце па сваіх секундамерах, колькі гэта будзе хвіліна, 2, 3, можа быць і 5, халера яго ведае. Можа быць, мы ў найлепшых нейкіх еўрапейскіх традыцыях перагуляем сёння багата. А пакуль гэтыя апошнія хвіліны якраз такі пад акампанемент атак з Дзюшара адбываюцца. Ну, атакі, якая проста падзацягнулася. І аут. Разгулялі футбалісты, але ж з мячом будуць футбалісты ў белых футболках. І Зігмантович, ведаеце, ні секунды, ні мілісекунды не губляе. Зараджаная каманда ўсё ж такі на тое, каб даціснуць Дзюшар у гэты матч і зазнаць перамогу 15-ю у гэтым сезоне, калі, ой, 15-ю, 13-ю, калі не памыляюся я. Хамчановскі ператрымаў, можа быць, трошку гэты мяч, як здалося мне, але тым не менш захоўвае валоданне крумкачоўская зграя, і фланг левы ўжо падключаюць. Там Януш Ладучка, Варанович, Камароў. У цэнтры быў Старікаў, але той трошку, ну, не ў самым выгодным становішчы знаходзіўся. І зноў Варанович, ці пойдзе той у дрыблінг? Не, перадачу і губляюць мяч крумкачы. Няма парушэння правіл у гэтай сітуацыі, кутніка мы таксама не пабачым, таму Федарынчык будзе ўводзіць мяч ад свае брамы, і магчыма нават пад гэты удар, нават не сам Федарынчык, а партнёр па камандзе дапамагае, мы пачуем фінальны свісток Сергея Караюціна. Ці, можа быць, дасць яшчэ трошку часу камандам на тое, каб высветліць, хто ж сёння мусіць стаць мацнейшым па выніках гэтага матчу. Старікава у спіну падштурхнулі, але Арсень мяч гэты у полі пакідае. І што, мне ўжо здалося, што ў папярэдняй сітуацыі Караюцін свісток свой занёс, каб зладзіць вось гэты фінальны свісток, але тым не менш, здаецца, яшчэ хвіліначку апошнюю атаку дае крумкачам давесці. На Старікава, той шукае партнёраў, але змахваюць гэты мяч абаронцы з Дзюшара, і Тамковіч мяч гэты неўдала апрацоўвае. І ўсё ж такі чуем мы фінальны свісток, які фіксуе тое, што Дзюшар набірае сёння такі патрэбны ім 1 бал, а крумкачы
Давайте адзначым і гэта першы раз у сезоне гуляюць у нічыю. Вельмі неміралюбівая гэта каманда, 12 перамог, 2 паразы. Але вось сёння ў Касцянюк гуляла яна ў нічыю. У нас там на полі, ведаеце, нягледзячы на халаднейшае надвор'е, да, на полі ўсё гэтак жа працягваецца спёка, бо высвятляюць адносіны футбалісты і нешта, які свісток дае яшчэ галоўны, спрабуе трошку разагнаць вось гэты варушняк, які на поле замітусіўся. А я ж на гэтым азначу, што з Дюшару гэты матч лік адкрылі на 18-й хвіліне. Гэта быў Станіслав Балінович, і пад заканчэнне першага тайму Сергей Лынько мяч адзін адквітаў, Акапынулася паставіў кропку ў гэтым матчы, зазначыўшы лік 1-1. Сябры, гэты матч з вами назіраў я, Алексей Барысевич. Дзякую, што сёння паглядзелі гэты матч са мной. Дзякую за гэту актыўнасць і пабачымся на іншых матчах другой лігі чэмпіяната Беларусі па футболе. Да пабачэння, сябры.